time flies when I wonder if the path is in the right direction. But I do believe things come to life by accident. When your name's on, sounds like it's meant to be. Wake up, this breeze made when things fall apart. Get up, what matters at the end is how you left them all. Read up, fire in my soul, fire in my heart. Till you see me on the other side of stars. I'm going. Oh, the journey starts from where we did first step. No one's sure what lies ahead, we run and pray. Rose maybe, rough and tough, but we will live somewhere. Nothing easy, get up and go, get it go. Sometimes this journey is about cliches, not about the destination, not a world. No matter how far, No matter how far, how you how you go, how you how go. long can you Ain't live no time to waste. Gotta get your light, go get it burning. Добрый вечар. Сёння мы гуляем у персону 3 Reload. Мы уже даволі глыбока ў гульне, але я зараз хуценька яшчэ распавяду прыкладна, што ў нас па падзеях. Я зараз скончваю, скажем так, галоўную арку ў гульне. Магчыма, пытаннечка. Бо героі упэўнены, што калі мы пераможам сёння 12-й цень, тады знікне тартар, у якім мы зараз знаходзімся. І ўсё стане чамусьці вельмі добра. Яны ўпэўнены таму, што цені паслядоўна паўтараюць арканы мажорныя ў картах Таро. І гэта мае сэнс. Ну, то бок, чаму не? Чаму бы і 12-й цень не быць апошняй? Але ёсць невялічкія праблемы з гэтым. Па-першае, прыкладна гульня павінна займаць трошкі даўжэй. І я не ўпэўнены, што ў нас будзе, напрыклад, яшчэ 12 дадатковых босаў. У мяне сумневы. Вось, сюжэт павінен неяк змяніцца, нешта адбудзецца сёння. Дакладна не ўпэўнены, што. Так, што у нас па прадметах? Трохі палечымся. Нам трэба выратаваць некалькі людзей. Гэта будуць у нас 2 чалавекі, якія заблукалі ў тартары. Мы на гэтым зараз канцэнтруемся. Пасля таго, як іх выратуем, то можам ужо... Так, палечымся. Можам выходзіць з тартару, бо я не збіраюся прабіваць яго да канца. Мы на 151-м паверсе. Вітаю, Рэгану. Вось. Таму план на сёння. Ратуем 2 людзей. Зараз прабіраемся. Пасля гэтага ідзем ужо і пропускаем у нас літаральна 4 дні да пачатку поўні. Гэта значыць, што 12-й цень дзеецца тады. Я возьму зараз яшчэ з'ем нешта на ману. У нас там шпінат яшчэ быў. Зусім слабенькі. Вось як добра. Я его павінна купіць на некаторы час. Hey, there's a treasure chest. We got Our the chance upper to go hand. first. 2 enemies. You can Я take тут them. крыху зраблю. Он цяжэй. Занадта голосна для мяне. Так. Цемра на вас. Давайте попробуем. Не. Адлюстравалі назад. This will do the trick. Лёд. Для тех, хто не знаём з персонай... Яны адлюстравалі гэта. Для тех, хто не знаём з персонай і не ведае, што адбываецца, мы знаходзімся ў вежы, якая з'яўляецца толькі ў асабістую гадзіну паміж днямі. Але літаральна такі, як данж вялікі, Белізар да халеры. Толькі фізічна атакі, я так разумею, тады. Яна слабая для фізічных атак. Гэта як велізарны данж, у якім праходзім, і ён пакрыху пашыраецца. Чым даўжэй мы працягваем гуляць, тым больш ён па памерах. Вітаю, Волчара. Ще й новий персона.
excellent leadership. Па ідэі, у нас можа у другой частцы гэтага рэгіёна і таму ёсць высокая верагоднасць, што мы знойдзем літаральна двух людзей аднаго за другім. Так было раней і зараз можа паўтарыцца. І яшчэ возьмем досвед. Занадта шмат персон. Давайте позбавимся нейкай вось этой. Perfect. Just what we hoped for. На жаль, наш навігатор не гаворыць, дзе дакладна, якім паверсе знаходзяцца нашы людзі. Дзверы манат. Зазірнем іх, бо там звычайна добрыя ўзнагароды. Людзей яна тут не заўважыла, таму бярем проста дзверы манат і валім адсюль з гэтага паверху. I guess we'd get into trouble for sharing one bike. Куфар. We don't see that kind of chest on. Добра. А дзе дзверы? Нешта я іх не бачу. Велізарны нейкі паверх. Ух, якія. Вас двое? Вас раней толькі па аднаму было. Мы не ведаем яшчэ слабасці іх. Нормально так пробіваем. This will do the trick. And that's a layup. Яшчэ і слабасць адразу знайшлі. Ну добра. Амані у нас у большасці групы бягучай і у астатніх таксама у нас яна пакраху скончваецца. Там затрымлівацца тут у татары няма сэнсу. Executed. Так, і... Яшчэ досвід. Можа, трэба было б грошы ўзяць. Рожкі заўсёды добра. Не будем браць гэты навык. Ці адправіць кагосьці наперад? Не, мы не будем адпраўляць. Нам трэба даглядзець гэтую германат. Вось і дзверы. Дзверы манат гэта такія асабістыя прасторы ўнутры самой вежы. Мы знаходзімся ў велізарнай вежы, амаль бясконцай. Можа бясконцай, я не ведаю. Яна павінна скончвацца ў нейкі пэўны момант, бо яе бачылі здалёку і ў яе была вяршыня. Але як далёка мы ад гэтай вяршыні невядома. Вось. І не заўсёды ёсць магчымасць падымацца толькі ўверх, а час з часу ёсць магчымасць вось праз такія дзверы ісці трохі як быццам бы ў бок гэтай вежы. Гэтым мы і карыстаемся. У нас сабралося дзве теоргіі якраз перад атакай. Але мы не ведаем слабасцяў ўсё яшчэ. Не можем знайсці слабасць. О, знайшлі слабасць.
Адразу дзве арканы карткі возьмем. Perfect coordination. Oh, hello. І скончылі мы з дзвярэмі манат. Гэта дасць нам магчымасць пабачыць, што знаходзіцца на паверсе, які мы пакінулі толькі што, на якім мы знаходзімся. І яшчэ праскануе нам наступнае. Адразу. Ёсць нешта карысна на гэтым паверсе? Не, мы ўжо ўсё адчынілі. Keep your eyes peeled. А, 154 паверх. Што на гэтым? Ёсць адзін куфар і ўсяго дзве цені. Адна з іх моцная. Адзін з іх. You know, whenever I plan on studying, it just so happens to be a day we come out here. That one looks like... Detecting a surge of Так, мы уже сустракаліся з танкам. Трэба яго слабасць выкарыстаць. Маланочка яго. excellence. Блін. Чымсьці можа... Фігня ўсё. Конфуз. Чарм. Давайте спробуем. Может, чарм спрацую. Не спрацую. Не ведаю, на што я спадзяваўся. Вось якой этимафалогію гульню занесла танкі. Гэта Скарлет Турет. На жаль, цені яны не вельмі відавочныя. Яны... Гэта калясніца. Складана сказаць. Let's see. У пятай персоне выкарыстоўваюцца дакладна толькі гэтыя нават ворагі з'яўляюцца персонамі, таму ніякіх пытанняў да дызайна не мае. Там літаральна ты змагаешся з тымі ж персонамі, які ты можаш сабе атрымаць. Што цікава, што самае цікавае мне спадабалася як канцэпт у пятай персоне, для таго, каб атрымаць сабе новую персону ад ворага, табе трэба паразмаўляць з ёй. То бок перад табой знаходзіцца нейкая істота, нейкая міфічная істота, альбо ўвасабленне гэтай істоты, якая лічыць сябе, ну, ёй, то бок можа божаством нейкім, можа яшчэ што-небудзь. І зараз мне тут трохі разносіць. Я сканцэнтруюся на гэтым. Ось. І каб атрымаць сабе яе, трэба дамовіцца з гэтай самай істотай, напрыклад, я не ведаю. Ну, я зараз не ўзгадаю ніякай, чого не працуе на яго. Але цікава, ты атрымліваецца, табе патрэбна зразумець характар гэтага божаства, калі ты яго не ведаеш, то падказкі ў цябе ёсць, і ты можаш гэта самастойна вырашыць, нават не ведаючы міфалогію. Але і яна яшчэ сама падказвае, табе патрэбна адказаць на некалькі пытанняў, альбо у слабыя кропкі жаданняй гэтай персоны трапіць. Што дадае такі, скажем так, сацыяльны момант у бойцы. Это прыкладна працуе як тут. Мы робім агульную атаку з усіх персонажаў. Прыкладна тое ж самае, калі у канцы мы атрымліваем шафл тайм і можам карткі атрымліваць. Тое ж самае, вось толькі пры размове з персонай. You're really beat up. Hurry, you've got to heal. All enemies defeated. Good work out there. Так, у нас знову занадто персон. Тая ж Ганова сама не вельмі крутая. І яшчэ, што цікава, тут у нас атрымліваюцца проста рэгіёны змяняюцца ў тартары. У пятай персоны есть такое, скажем так, адзінка як палац. То бок не адзін рэгіён, а як палац. Яно асабісты, і ён зроблены не згенераваны проста вось рандомна як тут, а ён зроблен
літаральна прадызайнен глыбока. Такім чынам у тебя атрымліваецца у гульні, так, я вяртаю здароўе, у гульні даволі такая, ну, кожная лакацыя на свая задызайненая, і там спецыяльна звычайна падбіраюцца нават ворагі цені пад тэматыку гэтага палаца. Там палац звязаны з гэтымі самымі, з людской сквапнасцю, і нешта будзе звязаныя цені, якія будуць неяк адлюстроўваць гэтую сквапнасць у розных варыянтах. Што было ў 4-й персоне, я сказаць не магу, я не гуляў яе. Мне цікава самому яшчэ пагуляць, але я б пачакаў наступнага. Я ўпэўнены, яны зробяць рэмейк 4-й персоны. Я 100% упэўнены, бо фанатам зайшла 3-я персона, яна яшчэ пашырыла вядомасць серыі праз гэта, і я ўпэўнены, яны будуць скарыстаюцца гэтым і выпусціць яшчэ 4-ю. 4-я, мне гаварылі, што 3-я змрочная, то бок па змрочнасці лічыцца, што 5-я самая лёгкая, 3-я такая, ну, даволі напружваючая, ну, як па тыпу тых, хто гулялі ў арыгінальнай, і 4-я самая змрочная, хаця візуальна яна выглядае найбольш пазітыўнай з усіх. Я не ведаю, што можа быць змрочней, чым самазабойства, ну, то бок я не ўпэўнены, як гэта павінна працаваць, але гэта я са слоў, то бок, ну, як пачуў ад людзей, то і гавару. Гэта не маё меркаванне. Можа, я па-іншаму бы на гэта глядзеў. All right. Follow my enemy. Зноў жа не ведам ніякіх слабасцяў, будем пакрыху. You dodged the attack. What's the plan? Nice one. Так, можа лёг? Vasalaya. No. Не, дакладна не. Ці ёсць магчымасць прасканаваць, усё яшчэ няма. Take a little more time. Pull the trigger. Let's see. Фізічна атакі мы не ведаем, але ён наносіў фізічную атаку, хутчэй за ўсё ён да іх не слабы. О, Джунпэй трэпіў у слабасць, альбо крытануў. Крытануў. Пашанцавала. Could I scan on this enemy? Ці палячыцца, альбо урон нанесці. Яшчэ можа пашукаць слабасці. Не, магу прасканаваць, і гэтым скарыстаюся. This is what we're up. Слабасцяў няма, таму сэнсу ніякага, можна проста атакаваць. Адзінае, што мне не стендаперы так. Але яны больш жартоўныя, то бок, ну, там браты Фрост, типу такое. У 4-й, што мне не вельмі падабаецца, гэта самы дзіўны, ну, па тыпу, у гэтай каманды ёсць маскот як Карамара, па тыпу, ну, сабака. Гэта прыкалдэсна. У 5-й персоны ёсць Маргана, які кот. Гэта таксама круто. А у 4-й персоны увогуле выглядае літаральна як маскот нейкай кампаніі. Там такі надувны, не ведаю, мядзведь надзьмуханы. Я не ўпэўнены нават, хто ён такі, там трэба бачыць яго. Ось, і ён частка гісторыі. 4-я частка, наколькі ведаю, распавядае пра серыю забойстваў у горадзе. То бок там такі, там хутчэй такі, можа, тэматыка Твін Пікса такого. Можа, я не дакладна бы не сказаў, бо я сам не ўпэўнены. Так, давай палячы ўсіх, можа. Не, толькі сябе давай. Мне цікава, якія яшчэ мне цені патрэбны, каб атрымаць яшчэ якая-небудзь тэургію для галоўнага героя, але я падглядаў толькі, ну, калі тыя, якія мы дакладна ўжо павінны былі мець. І вось толькі адзіную, якую мы дакладна прапусцілі, гэта вось былі сябры Фрост. Так, ну давай зноў паспрабуем. Джунпэй нават не трапіў. Што
Це магу. Може мені є накладання яких статусів? Може отрута. Ревітовий покой мені вельми нагадує про червоний покой Твін Пікса. Ти зараз мені нагадав. Так, це літерально взята ідея з Твін Пікса. Так, я забувся вже на про це. О, блін, я тим атакував. It have no effect? Ice doesn't seem to have any situation. Маєш рацію, гэта дакладна, гэта нават просто ўзята. Гэта гульня не то выкарыстоўвае амаль усе папулярныя рэчы адразу. Let's see. I'll go with. Я не памятаю, я трапіў, I've already scanned this one. What to do? давай паспрабуем зноў. Можа я тады не трапіў увогуле. Зноў не трапіў. This doesn't look good. No, this doesn't look good. What's the plan? Чарм? Може хоч з ім пашанцує. Я увогуле блокую. Hero, why not? I have to do this. Try for some healing. Thank you. Appreciate it. What's the plan? Жунфей, кай ласка, трап. Што такое? Калі ў трэцяй частцы галоўны гад Ісус, трэба, каб у астатніх былі якіясь паўголыя Яхве ды Аллах, інакш няма сэнсу. У другой частцы быў Гітлер. Як табе такі паварот? Never mind. I've already scanned this one. Я толькі ведаю прыкладна гісторыю другой часткі і ведаю, як яна скончваецца. Яна літаральна амаль перазапускае ўсю серыю. Тыпу, сусвет знішчаны літаральна пасля гэтага. Таму што, скажем так, падзеі сусветам ідэй пачалі зусім перашкаджаць існаванню сусвета. Ну, то бок яны ва ўсё, што людзі не павераць, ўсё пачынае ператварацца ў рэальнасць. Это асноўная тэма другой часткі. І ўсё пачынаецца вельмі... скончваецца ўсё даволі вельмі дрэнна. Jinbei-kun, are you alright? Trigger, keep an eye on her health. That helps. Close. What's next? Може хоч в этом. Могли бы верить в свой рахунок і мир ва ўсім свеце. Так, там прыкладна по типу тэорыя змовы перамагла, нешта такое там ідэя атрымалася. У выніку Гітлер не быў асноўнай праблемай, гэта нават не вельмі упэўнены, што спойлер. Вось, по типу просто дзеянні іншага персонажа прывялі да таго, што сусвет ідэй пачаў прасочвацца. А цяжка не верыць у тое, што ты бачыў сваімі вачыма, і такім чынам любы міф, які вы паверылі, ён падмацоўваецца тым, што вы бачыце. І наадварот, тым, што вы бачыце, мацней гэта верыце, гэта становіцца мацней, і таму ўсё пайшло неяк не так. Go for it. And Bethlehem. Не бачу нічога, чаго не можа існаваць у звычайнай Японіі. Абсалютна згодны. Такі звычайны дзень у Японіі. Watch this. Серыя ўвогуле не спрабуе быць у рэальнасць, як вы зразумелі, ніяк. Not about easy. No shadows detected. На гэтай гульні логіку прыкладаць гэта такое сабе. Так, у нас место скончылася да навыкаў. Я магу замяніць вось гэтую. Так. Я безрукая, я могу бачыць каточка, кажется, што гэта пакет. Это самое. С каточком, ну так, по идее, по логике другой персоны, то поверила ў тое, што это каточак, пакет узяў, устаў і пабег. Але зноў жа, гэта спачатку там усё пачыналася нармальна, наколькі мне вядома. Бо ўсё было ў парадку, і толькі дзеянні некаторых персонажаў прывялі да такога.
Не пропоную вертатися, але знову ж нам треба вирятувати людей. Hey, doesn't that check? Бо у нас не буде потім можливості, вони літерально загинуть тут. Nicely. Thank you. Could it be? Угу. У нас тільки один раз такі тінь з'являвся. Гэта сквапны тень, які спрабуе ад нас бегчы. Ён велізарны і можа быць вельмі карысным. Але нам трэба праследаваць па ім і зразумець, дзе ён будзе. У папярэдні раз у нас атрымалася. Выглядае прыкладна так. Вось у нас паварот, і трэба здагадацца, куды ён пабег. Я не ведаю Это такі рандом, наколькі я разумею. Пошли налево, направо. Я не ведаю, я обираю просто по типу, у нас был поворот улево, давайте еще раз улево. Так, он еще и больше за нас. Так. Мы не туди трапили. Угу. Бо зараз у нас не атрымалася, і ми нічого з гэтага не атрымалі, ён збег. Гэта з ім. Ну вось ён знікае. То бок у першы раз, мне падаецца, мне падыгралі трошки. Let's see. Так, на паверхе, і на гэтым паверсе ёсць телепорт, але ён нам не патрэбна, ну там пойдзем адразу вверх. Alright, let's keep moving. У нас яшчэ нізкі ўзровень здароўя. Я ўсё яшчэ буду лячыцца рэчамі, бо мне іх занадта шмат. I've been wanting a new coat, so maybe I'll buy one and expense it as. Чамусьці мы ўсё яшчэ не сустрэлі чалавека патрэбнага нам. Это крыт альбо мне просто... Так, один крыт. Give him hell. Justice wins again. Work out there. Джунпей становіцца карысным. Насамрэч ён даволі неблагі лейтгеймавы персонаж. Але ў далёкім лейтгейме мне яго патрэбна было насяраць больш. Found a rare one. Don't let it get away. A rare enemy. Так, на гэтага ценя мы не ведаем, што уплывае. Давайте паспрабуем. Не. Так, слабасць гэтага самурая мы знайшлі, а вось слабасці... Handle it. А? Roger that. I have to do this. Yo! Oh no! What's next? Спрабуем усё ж такі у гэту цень фігачыць, які рэдкі. Мы ўсё яшчэ не трапляем. Can't stop me now. Ды што ты будзеш рабіць? Should I spare Так, аналіз. Да чаго слабасць? Да маланкі. Guess what I found? Гэта дрэнна насамрэч. Давайте вось так. One enemy eliminated.
Блін. Ён выкарыстоўвае абарону ад магіі і будзе блакаваць усю магію, якая будзе на яго летець. Go for it. Professor Lega. А, The time. Give him hell. вось зараз. У яго няма абароны і мы можам прабіць маланкай. Нарэшце. Цудоўна. The enemy. Угу, і адразу забілі. Возьму гэтую... Не, нават не буду браць гэтую картку. Можа нешта іншае трапіць. Perfect. Just what we hoped for. А чалавека мы знайсці не збіраемся? І ласка, можна? 157 паверх. Hey, it's the stairs. Няўжо рэгіёны больш становяцца з кожным разам? Hey. Oh, there's a treasure chest. Можа я прапусціў, гэта будзе так шкада. Не павінен быў, не павінен быў. Я даволі з нізкага ўзроўню пачаў. The enemy. They're on a roll. Лячыцца яшчэ. That was excellent leadership. Keep up the good work. Так, моцны цень. Best feeling in the world is to be young. Оп. Мана скончваецца ў Кіріджа, магчыма, калі будзе тэлепорт, скарыстуемся гэтым і адправім Кіріджа на запас. І кагосьці яшчэ возьмем. Добра. I'm ready. I'll show you. Літаральна 52 маны. 38, ви бачите, ви зараз скористався магчимостю і все. Focus. Let's see. Не ўжо крыт. Добра. Калі б я больш даглядаў Джунпею, хутчэй за ўсё, ім было б ўжо без розніцы, якія элементы блакуе вораг, ён бы крытамі просто прыбіваў іх. Оу, толькі не гавары, што маланка зараз. Не, ўсё нормально. That's it. That's our leader. Not about this easy. No shadows detected. І яшчэ возьмем, можа, просто досвед. All right then. Moving on. О, This телепорт. teleporter takes us to the Ah. entrance. I'd appreciate a chance to Чи- regroup. Kirija-senpai Давайте was вертаємося really назад до увахода. Робимо заміну, підміняємо Кіріджа на когось яще. Так. Не то. А ти. Кіріджа. Відчуваєш. Замість тебе пойде. А, мана скончується во усіх уже. Акіхіка буде. Замість. Зараз я ще пооб'єдновуємо персони, поки ми тут. Welcome to the Velvet Room.
Will you register it to the compendium? All registered. Are you in? Which will У you нас choose? ёсць персона з даволі адносна нізкім узроўнем. Вось гэта. І можна вось так аб'яднаць, атрымаем... О, можна адразу скокнуць до 53-го ўзроўня. Вось This так і зробім. persona is powerful. Угу. Please choose what skills to inherit. Кинем святло, It ветер. appears it will receive a It's finally time. Мгм. Можем яшчэ аб'яднаць. У нас есть 45 ўзровень. Можем аб'яднаць з... Ось так можа аб'яднаем і атрымаем 51 ўзроўня. This would be a wise choice. Ганеша. What do you wish to inherit? Няхай будзе маланка. Агонь. І... Ось так. Не, яшчэ вось рэгенерацыя. It seems you have been blessed. So it begins. Мгм. Што яшчэ у нас атрымаецца? Нейкая... Робац. Можна... Не той, каб добра атрымаецца потым. Не, гэта я ўжо пакінуў. Very well. У нас хапае варыянтаў. We look for. Угу. Што? Я тут... Good day. Are you accepting or Некий let's запад hear the зробили нам. results? Very well. Добра. Працягваем. Я замену зрабіў. Акіхіка будзе падмяняць Кіріджа. 58 паверх. Пачакай, каб... Блин, я паспяшаўся трошки. Можна прабегчы проста каля гэтых ценяў. Не будзем з імі змагацца. Best feeling in the world is to be young and in love, am I right? Угу. Знайшлі нарэшце чалавека. Але павінен быць яшчэ адзін. Спадзяюся, он не вельмі далёка. All right, squad, move out. Look at it, wandering around like a clown. Угу. Ось чалавек. Вяртацца не будзем зараз, няма неабходнасці. Мы толькі што знізу прыйшлі. Тады. Дзякую, Кіріджа. Падбяры яго. Стаўся апошні. Шукаем чалавека. Угу. Літаральна. Вітаю, Юкамас. If our enemy changes tactics, then we gotta switch it up too. Think on your feet. Hey, there's a treasure chest. Is that treasure? Не вельмі бачу зараз сэнс змагацца, бо ворагі не той, каб мацней, не той, каб мы шмат з іх досвіду атрымлівалі неабходнага нам. І не той, каб нам увогуле быў патрэбны досвід. У нас у пачатку гэтага забега было складана трошки, зараз ужо мы падмацаваліся. I just realized the shadows can only identify us by sight. If they don't notice us unless we're right in front of them, they're not as smart as we thought. Hey, there's a treasure chest. Збираємо просто речі. Oop, I spy some treasure. Так. Галоўнае не пачаць бойку, калі мы гэтага не жадаем.
По 10 дверма, 10 каля виходу. Take him down. Ні, не бачу. Ні, нема. О-о-о-о-о. Амаль нагнали нас. Shadow up ahead. Taking it out. Восени. Зацягваецца тартар. Ён мне гэта не вельмі падабаецца, таму што кожны забег становіцца ўсё даўжэй замест таго, каб быць прыкладна адной і той жа часткай. Это перабівае сюжэт і ёсць жаданне працягнуць ужо далей сюжэт, але калі я зараз гэта не зраблю, то чалавека я ўжо не выратую. Another day on the job. Калі я неправільна ўсё зраблю, то гэта можа быць яшчэ чалавек, які адзін з маіх знаёмых, то бок адзін з маіх сошал-лінкаў, якіх я заблакую такім чынам. Што не круто. Адзінае, на што не разлічыў, галоўнага героя мана магі засталося. Перавернутая піраміда, кожны паверх больш за папярэдні. Прыкладна. Але гэта яно не расце па тыпу вось вельмі бачнае, яно пакрыху нарошчвае. Я лічу, гэта невялічкім такім момантам непрыемным. Так, фізічна так ён хутчэй за ўсё блакаваць будзе, як так выглядае. Давайте за галоўнага героя, насамрэч. Будзем проста вып'ем чагосьці. О, шпінат з'едзем. Больш карысці будзе. Ау, крыт. Are you okay? Вынеслі аднаго. Now's the time. I'll take care of this. Ланку я ўжо праверыў, так? One step at a time. Фізічныя атакі хутчэй за ўсё нікуды не пайдуць, але можна палячыцца. Яшчэ можна падняць магчымасці. Можа агонь? Так, гэта агонь. Палячыць на першую чарку. Зноў гэтая атака. І зноў крыт трапіла. Нас двух выбіла адразу. Гэта ургіяй. Так, трэба паддымаць людзей. Я спадзяюся, не пазбавіўся ад магчымасці такой. Так? Адна ёсць. Але паглядзім. Дзесьці было? Ось. Можна падняць з поўным здароўем. Okay, this time. Have to do this. I'm good to go now. I'll take care of this. Варыянта няма, трэба... Так, лепей сабе падмацаваць. Give him hell. Нормально добілі. Магчымасцю аракала карыстацца не будзем. Пакінем на бочку нейкага моцнага ворага або нешта такое можа спатрэбіцца на босе. Так. Досвед. Гэта была апошняя аркана. Oh, hello.
Оу, блін. Так, ні, все нормально зробив. Гэта на выхад. Адже ў чамусьці, што зараз я зайду наадварот у тэрыторыю манат. Так. Увесь паверх я бачу. На ім ужо ўсё сабрана. Можна тады выходзіць. Ахоўнік паверха. Это звычайныя моцныя цені, і яны займаюць увесь паверх. Я адчуваю чалавека вышэй на паверсе, то бок мы не прапусцілі патрэбнага нам чалавека. Это добра. Не патрэбна будзе вяртацца спецыяльна для яго. У Фукі хутчэй за ўсё не той, каб шмат маны. Я пакіну на ўсялякі выпадак. Мы готовы? Готовы, пайшлі. Чакаем, можа маны не хапае? Так, маны не хапае у галоўнага героя. Ось так зробимо. All right. Two Let's enemies. get You cracking. can do it. Зараз можна пачаць адразу з аракула. Не дарма я пакінуў гэтую магчымасць. Так, шукаем слабасці, як звычайна. І адразу знайшлі. Это ветер. Ці ёсць у мяне персона, якая ветрам б'е? Ось, ёсць. Вельмі добрая ідзея. Бойка за ахоўнікам. Адразу слабасць знайшлі і прабілі на большую частку здароўя, і яны нават амаль пахадзіць не паспелі. Маланка найхутчэй за ўсё не спрацуе, але... Давайте паспробуем, можа пашансую. What's the plan? Suck on that. You better watch it. І зараз ми хутчэй за ўсё і скончым. Nice run. Так. Давай, добивай, калі ласка. Атрымалася. Мне нават шампутамі далі. Чаму? О, усе ўзроўні паднялі. Пазбавіцца можа ад нейкай магчымасці. Так, пазбаўлюся ад адной. Da-da-da-da. Two players. Level up. Ось так зраблю. Новая магчымасць, якая падмацоўвае ўсіх саюзнікаў. Гэта круто. Try it out. Атака ўсіх ворагам. Можа... Гучыць мне блага. Не. У мяне хапае дебафаў, і ўсё астатняе мне патрэбна. Yes. Hey, that looks like a Спадзяюся, зараз не панецца, што нам яшчэ паверхаў 20 да гэтага самага, да чалавека. Каму аддаць?
Няхай пойдзе Юкара насамрэч у мяне. Дадзім ёй зброю. А, не. Я спадзяваўся, што гэта зараз будзе чалавек. О, паверх цёмны. Это цёмная зона. Не бачым нічога на гэтым паверсе, але і цені нас таксама не заўважаюць. З плюсаў тое, што звычайна на гэтых паверхах шмат рэсурсаў. Іх аглядаць толькі нязручна. One of those chests. Літаркі не ўзялі, не, дома забылі. У папярэдні раз тут было да халеры рэсурсаў. Але я зараз ніводнага не бачу. А, вось яны. Рэсурсы, які нам вельмі патрэбны яшчэ. Він вельмі каштоўны. Hey, ain't that one rare? Амаль не трапілі ў гэтага цень. That one's Так, down if you can. In this situation, паехалі. current can knock down 2 enemies. Адразу перададзім атаку. Не трапіў. Халера. Ось так зробимо. What's next? Чай за ўсё. Спадзяюся, не, карта не было. I'll go with. Come. Ёсць. Зараз можа агульная атака і скончым эту бойку. Трэба ўсё яшчэ правяраць і шукаць гэтыя рукі. Таму што фрагменты з іх, якія выпадаюць, яны нам вельмі патрэбныя. Іх даволі складана атрымаць. Літаральна гэта вось амаль адзіны варыянт, якіх можна нармальна плюс-мінус нейкую колькасць іх атрымаць. Просто даволі жорстка ў гульні. There are 2 targets. In this situation, you dodged the attack. Nice one. Я толькі зараз зразумеў, у гэтага сама у Арагакі, які Акіхіка, вы бачыце, вось гэты хлопец-баксёр, у яго зараз персона Цэзар змянілася. І літаральна у яго арканы яшчэ імператары. Я такі, ну блин, наколькі гэта відавочна. That certainly went well. Атрымліваецца, што я на гэтым паверсе ўжо ўсё глядзеў. Трэба пакідаць яго. Oh, there's a treasure chest. Вось для чаго мне патрэбны гэтыя фрагменты, якія я збіраў. Гэтыя куфры адчыняюцца толькі імі, і кожны з іх можа страчваць як ад 1 до 3 фрагмента. Звычайна там ёсць нейкія новыя рэчы. Напрыклад, прадметы можна карысныя ўзяць. Зброю, нейкую броню, яшчэ што-небудзь. Даволі карысна. Зараз нам дадуць магчымасць яшчэ падмацаваць героі, якія маюць найменшыя ўзроўні. Такая сістэма, каб
Ось Кармара, наприклад, зараз ззаду на 10 узроўняў, а Мада на 13. Это дапаможа нам іх падняць до нашого узроўню. 10. Ось. А, толькі двух персонажаў. Раней было ж трох. Мне падавалася, што так. Ну, я толькі заўважыў, але хіба нам кожны наступны паверх моцна адрозніваецца ад мінулага. Welcome back. Не зусім. Яны аўтаматычна генеруюцца, але ёсць рэгіёны, якія змяняюць іх візуальны стыль даволі моцна. Вось гэта дакладна ёсць. Так. У нас ёсць, можа, на здароўе нешта. Ага, усім. Давайте скарыстаемся один раз. Бок яны амаль аўтаматычныя, таму яны вельмі падобны адзін на аднаго, там і не толькі вялікая розніца была. Это можна зразумець, але зноў жа зараз мы ў рэгіёне і ўсё, увесь гэты рэгіён будзе нагадваць просто, ну, адно і тое ж будзе прыкладна. Мне толькі трэба шукаць выхад на наступны паверх кожны раз. Яшчэ адну дверманат. Блин, 164 паверх, а мы все еще не знайшлі чалавека. Так, блин, хутка і до конца дойдем. It looks a little hot on that floor. А до конца все равно проходить не буду, як звычайно. Знаходжу чалавека, шукаю телепорт, бо я до халеры часу ўжо... Я разлічыў, што можа я ў папярэдні раз просто, ну, з-за таго, што падзабіў на тартар, таму я і сядзеў ім доўга, але не, выглядае так, што гэта частка геймплея гульні. Ой, што просто... Chest looks like it's worth. Табе патрэбна гэта пакрыху час тут павялічваецца і Shadow spotted. не толькі павялічыцца колькасць паверхаў, якую ты праходзіш, але просто можа запаволіваюцца бойкі, я дакладна не ўпэўнены. Можа, я нешта прапусціў? На этом паверсе. Можа, запаволіваюцца бойкі, можа, гэта асноўны элемент, за якога ўвогуле, ну, яно і цягнецца так. Можа, яшчэ якая прычына ёсць. Вось, так, дакладна, гэта дверманат. Opening this door? Let's do that. Просто яшчэ ўсё ж такі босс, я вельмі жадаю яго сёння перамагчы, я вельмі разышоў, бо у нас мы пачалі гэты тартар яшчэ ў папярэдні раз. Have to do this. А я сёння трошечки яшчэ і па часу абмежаваны, таму гэта будзе такое. Паглядзім, як будзе атрымлівацца. Give 'em hell. Оп. Огонь на атаку. Походу, это будет самая самая простая дверманат из всех. Потому что и он не походит ни разу. Watch this. Może i pochodzić. They've been shot. They're wide open. Крит. Ну все ж таки не походить. Это реально за один ход отбылось все, то для мою ротацию ходов. I'll keep fighting. For him. Oh, hello.
Так, на гэтым паверсе ўсё. Можна ісці на наступную. Нарэшце, бачу чалавека. We Так. gotta keep moving. І мы нават ведаем, дзе. Можем просто праследаваць. Yo, there's a shadow. We got ourselves a shadow here. З гэтым чалавекам мы адразу вяртаемся, я не буду шукаць наступны тэлепорт. Калі патрэбна, пройдземся яшчэ па гэтых паверхах. Па некаторым з іх. Так, добра, чалавека вярталі. Аб'ядноўваць персоны зараз не будзем, бо у нас не той, каб вырас узровень з папярэдняга раза. Выходзім. Oh, hello. Што ў нас далей зараз адбываецца? Мы літаральна 4 дні перад апошнім босам. Як лічаць персанажы гульні, я не ўпэўнены ў гэтым. Паглядзім. Зноў сядзіць на каменнай падлозе, быццам існуе хвароба застуда. Яны ж не разумеюць увогуле, што адбываецца. Яны зараз не ў сябе нават. Вітаю, Альянс. Гэта Heroes of Might and Magic 3? Не, гэта 4-я частка, на жаль. Ну як, на жаль? Неблагая частка 4-я. Гледзячы на тое, што яна не вельмі папулярная. Yeah. Так. 3 дні. Ну, добра, будем хадзіць. Альбо не юка. Давайте наши команды больше часу бавить. То я на іх не даглядаю ўвогуле. Thank you. There weren't really that many cookbooks, were it? I'm sorry. I didn't realize that store. I should have looked the place up. Oh, do you mind if we take a... Яна Do you займаецца... remember what I told you before? Яна... Ты памятаеш, аб чым я тебе гаварыла I раней? mentioned that Я I ўзгадала, don't што really like going to bookstores. мне не вельмі падабаецца хадзіць у кніжныя крамы. Так, я памятаю. Well, about that. Наконт гэтага. I had a bit of a bad experience У мяне in a быў... bookstore once. Некаторы час таму у мяне быў дрэнны досвед з кніжнай крамай. Окей. I think it was at the start of last April. Гэта, мне падаецца, было ў пачатку папярэдняга красавіка. Someone took a picture of me. Нехта зрабіў маё фота. They accused me of stealing. Яны сказалі, што я нешта скрала. I'm not very tall, right? Я ж не вельмі высокая, так? So when I was reaching for a high Бо shelf, калі я I спрабаваў accidentally дабрацца knocked да some books down. высокай до высокай паліцы, я пракінуў трохі кніг. Well, a few of them landed in Некаторыя my з bag. іх, пару з іх прыземлілася мне ў заплечнік. Я пайшла, каб аддаць іх і паставіць іх на паліцу, але Some girl from my нейкая class took a дзяўчынка з picture of me майго with her класу cell phone. зрабіла фота на свой телефон. She even threatened to show my parents. Яна нават пагражала паказаць маім бацькам. Right? I bet you think I'm stupid for letting this get to me. Ну, зараз мне было дзіўна з першага моманту, па што ж адбылося ў кніжнай краме, але окей. Яна выбачаецца за тое, што выглядае гэта гучыць даволі глупа. If I'd just spoken up, I could have settled it Калі б right я магла there. проста распавесці аб гэтым, я магла б зусім разабрацца яшчэ тады. I know that. But I Але я still ўсё couldn't say яшчэ не anything магу back. па тыпу яна не вырашыла гэтую праблему, і ўсё яшчэ пагражаюць. All these negative thoughts kept running through my head. I thought no matter what I said, it wouldn't do any good in the end. But now, I want to believe that I can change. Шекспірскую трагедію. Прикольно так, так. I feel like I don't get swept up in those negative thoughts.
Магчыма, ну тут хутчэй пытанне ў тым, што яна не настолькі ўпэўнена ў сябе, то бок ёй перашкаджае асабістыя думкі ў тым, каб But абараніць сябе ад такіх паводзін. Але гэта хутчэй як гучыць як прыклад, ну па тыпу гульня такая, глядзіце, які прыклад бывае ў жыцці. I'm making it sound like I'm just using you, aren't I? That's not what I meant, really. What I'm trying to say is, I've really come to depend on you. And I'm really happy that you're there for me. Oh, sorry. At this rate, I'm never going to be able to repay. I should have just discussed my cooking concerns with everyone at the dorm, but somehow, I find myself always going to you for help. I want to hear your opinion, but more than that, I feel at ease when you're with me. I wonder why. I'm sure it's because you're our leader. That's why I depend on you so much. Huh? Oh, Романсім усіх. oh. Просто усіх. Sorry, I think I need to go back to the dorm. I need some time to get my thoughts in order. Could we talk about this again later? Адзінае нельга романсіць баксёра, мне падаецца. Яна ўжо год сячэ нешта невымоўнае, ўсё яшчэ сумняваецца ў сябе. Так. Я ўвогуле лічу, прыкладна, якая справа яшчэ. У Даунту 5-й частцы навігатар таксама вельмі неўпэўнены ў сабе персанаж. Але, скажем так, не той, каб не ўпэўнены. Гулка просто не ўпэўненая. Там у чалавека, скажем так, чалавек, які лічыць, што ён прывёў да смерці некаторых людзей. І гэтаму персонажу вельмі складана з гэтым справіцца. І гэты персонаж з'яўляецца нашым асноўным навігатарам з нейкага моманту ў гульні, прыкладна з паловы гульні. Вось. Але моц яго, зноў жа, як і ў Гулкі, высокая моц. Тут хутчэй перамога над сабою, над сваім думкай. Не ведаю, чаму навігатары ў двух частках маюць такія характэрныя рысы нейкія. Hey there. Так. See you. Джунпэй? Давай з тобой чаю спабавім. Не, ён... Давайте пабавім усё ж таки чай з Джунпэем. You're gonna be a tasty little fella. Don't stop growing, you hear? I'd say that's a mighty fine work. Let's head back downstairs. Тёмная гадзіна. Павінна быць зараз 3 дні перад поўняй. There's something worth looking at from here. Вось там удалечыні бачна, як выглядае Тартар звонку. І у яго ёсць вяршыня, просто невядома колькі паверхаў гэта займае. І ёсць што-небудзь, на што варта глядзець? Пытае Джин. The moon is almost perfect. Месяц амаль ідэальны. It'll be full in just 3 more days. Ён будзе поўны усяго ў 3 дні, праз 3 дні. So it would seem. Так і выглядае. I have no intention of relinquishing my abilities and living an empty life. Я не жадаю пазбаўляцца, у мяне няма аніякага жадання пазбаўляцца ад сваіх магчымасцяў і жыць пустое жыццё. To continue existing as we are or to die Працягнуць powerless. існаваць, як мы існуем зараз, альбо памерці без моцы. I hear you. Я чую цябе. I know how important this is to you, Takaya. To us. Я ведаю, наколькі гэта важна для цябе, такая, як і для нас. We can't afford to lose it. Мы не можам прайграць. And besides, Яшчэ. Jin. if the dark hour Калі цёмная disappears, гадзіна знікне, we might мы forget можам everything забыць усё, else, што адбывалася. won't we? Так? I'd forget you and Я забуду Chidori, цябе і Чидоры. the things we did together, Усе рэчы, які time мы in the зрабілі facility. разам. Наш час у лабараторыі, я так разумею, фасіліці,
магчыма нейкім, я не ведаю, пра што гаворка. Для каго? Для нас? Ну, я так разумею, што для групоўкі Стрэга. To me, that's a fate worse Для than мяне death. гэта лёс страшней за смерць. I couldn't care less if that damned facility got erased from my memory. Мне было б без розніцы, калі б гэтая зноў жа лабараторыя, нейкая фасіліці па тыпу установа нейкая. Калі б гэтая праклятая установа была выдалена з маёй памяці. Having this uncontrollable power forced on us. Калі на нас наклалі гэтую некантраліруемую моц. Ведаю, назіраць, як усе, каго мы ведаем, знікаюць адзін за адным. There's just one thing I refuse to forget. Але ёсць адзіна рэч, якую я адмаўляюся забываць. Back when I was trapped in that living hell, you spoke to me. Тады, калі быў знаходзіўся у пастцы ў гэтым як это у пекле на існуючым пекле, па тыпу ў рэальным жыцці, ты сказаў мне. Thanks to what you said. Дзякуючы таму, што ты сказаў, я вывучыў, як кантраляваць, як заставіць сябе жыць далей. Your words gave my life meaning, Takaya. Твае словы далі мэту для майго жыцця. If I forget Калі я that, гэта забуду, I won't have any у мяне не reason будзе to be ніякіх alive. прычын, каб жыць. It may not be much of a purpose compared to yours. Это, магчыма, не вельмі моцная мэта, як у цябе. It was just a couple of words, I know. Гэта было ўсяго толькі некалькі слоў, я ведаю, They але meant the whole world to яны me. значылі ўвесь, яны былі вельмі значымі для мяне. So I can't lose Так што я this не магу fight again. не збіраюся праігрываць гэту бойку. Is that so? Няўжо? Well then, why don't we find out together? Добра, чаму б нам разам гэтага не даведацца? Whom will fate elect to choose? Them Паглядзім, каго абярэ лёс, нас альбо іх. Right. Зялёны падазрона, я згодны. Ён усё яшчэ не дзейнічаў, ён літаральна як сайдкік паводзіў увесь час, і не зразумела, чым яго магчымасці і чаму ён з імі. Так, наше IT-шоу. Good. Not bad. Там неблагий комплект. Thank. But Але ж ён прыйдзе толькі пасля ўжо боса. Давайте пабавім час з Майяй. Груцэй меўся шэры кейс, ён мясцовы забойца снайпер вінтоўку носіць. Такі хітман, так? Агент 47. Я што вельмі жадаю нам распавесці. Я зацікаўлена ў кімсьці са школы. Але праблема ў тым, што ён студэнт. Так, куды гэта ўсё ідзе? Окей, яна закахалася ў студэнта. Я спадзяюся, гэта не мы. Окей.
Магчыма, гэта мы. Вычварынка, ну так. І гэта медбрат. Вось гэта будзе галоўны паварот сюжэту ў гульне. Нас зарамансіць зараз медбрат. Угу, усе рыхтуюцца да паўні. Зразумела. Ожидаю, час бываюць. Так. Давай зараз не кофе, можа. Oh, So dance. If you wanna go ahead, freely do whatever, I'm chilling. Давайте зайгес. Заглядім наш шпінат. А, треба його забрати. Там уже вырос. yes. Ну, калі такая справа, може... Зараз заберу этот шпінат. Посадим новые. Угу. Надо к Скарамару хай пойдем. Пошпацаруем. Whew, I'm beat. You're too fast for me. I wonder if Koro-chan's is hype. There's only two. I'm feeling. Everything will. Oh. What? Oh, that. Так. Предметы отрымали. Один день. Good morning. Nice one. Цікаво. Я лічу, що нас неяк по типу позовуть одразу до клуба. Ну, не по типу інтернату. This is so good. I made the right choice getting the same thing as you. Oh, I was just thinking. Doesn't eating fish remind you of the ocean? It's a part of our lives, I guess, living along the coast. We even spent our vacation at the beach. Ну, все им хапає часу. І з 20 людьми поболтати, і шпинат подбирати, почвара позабивати, і собака вигулять. Я на... Так, я здивлений. Особистості яшчэ паспаць. Тому що темная година відбувається поміж, ну, по типу 24 годиною і 00. Ну, 23:59. І ось нульовой годиною. Hey, after all, Яны гэтую гадзіну we яшчэ не go спяць. somewhere different, like the І mountains. яшчэ... А, можа таму астатнія дні яны выспаюць, таму што іх і дадаткова ёсць гадзіна паспаць. Нормально. Можа таму іх і часу дадатковы наадварот ёсць. We could have lunch outdoors. Романсім усіх. Hold on. What's this all of a sudden? Just the two of us? I didn't mean it like that. I mean, it's not that I don't want to. It's just I'm not ready. I'm sure you might have somewhere together. Could even make progress. Я што з гукам? Няўжо? Дай-ка пагляджу. Не, выглядае нармальна. Ці ён нешта як прерываецца? Можа, электрычна трошки. Спадзяюся, не. Выглядае, што нармальна ўсё. I might not look like it, but I'm a pretty good cook. Just you wait and see. It's been a
since we've talked about going on vacation. I'm excited just thinking about it. I'm not sure how to say this, but when I'm with you, I don't feel so alone. I mean, I do have friends, and there's everybody at the dorm. Usually I feel like the real me is trapped somewhere deep down inside. Maybe it's because of my family situation, but I'm always pushing people away without realizing it. Lately, though, that's been changing, and I think it's thanks to you. Новый уровень относин. Well, that was delicious. It's getting late. Shit. Што у нас атрымліваецца апошні дзень, Tomorrow зараз will буду прыкладаць. finally be our last operation. Завтра наша будзе апошняя аперацыя. Yeah, we've been through so much Мы over прайшлі the last просто half year or so. столькі шмат на працягу апошніх паўгады. А маленькі хлопчык гаварыў, што год усё працягнецца. Don't you think? Вы так не думаеце? Не адчувалася так? Не, гэта было складана. Было даволі доўга. Honestly, though, you always seemed exhausted. Hey, it was way better than just doing nothing, right? Было ўсё яшчэ лепей, чым рабіць нічога. Дзе прасядаць, невядома. Забіў. Besides, we made some new friends. Мы яшчэ і новых друзей зрабілі за гэты час. Yes, that's Так, true. гэта праўда. Not a single thing we've done has been for nothing. Нічога, што мы зрабілі, не было у пустэчу. It's been 2.5 years since I got this power. Прайшло 2,5 гады з таго моманту, як атрымаў гэтую моц. І гэта таго каштавала. Гэта было таго варта. Sanada-san. Don't forget, Не you забывайцеся. got to meet Koro-chan too. Мы сустрэлі яшчэ і Кору. Самы лепшы Still, хлопчык. 2.5 years is a long Усё time, яшчэ Sanada-san. 2,5 гады, гэта вельмі доўгі срок. Oh, wait. It's been even longer А for для me. іх гэта было і нават яшчэ больш. I was in stasis for much of that time. Я большасць часу so была I ў haven't been стазісе. operational for very long. Так, я была не ў працоўным стане на большую частку часу. How about you, Kirijo-senpai? You got your start before Sanada-san, right? Як наконт цябе, Кіріджа? Ты ж пачала раней за Санаду, так? Me? Yes. It was just me at first. Спачатку гэта была толькі я. Of course, SEAS wasn't around back then. Зразумела, This was just тады a regular dorm. SES не існавала. Гэта быў проста звычайны інтэрнат. Прадседатель гэта Ісус, просто кожны раз ён фарбуе валасы ў белы, бярэ бурштыновыя лінзы замест акуляраў ды распранаецца. Я лёгка ў гэта паверу. Did the chairman recruit you too? Ці прадседатель узяў цябе ў каманду таксама? No, Не. he didn't. I've been aware of the dark hour since Я I was a ведала пра child. цёмную гадзіну з таго самого моманту, як была дзіцяці. Once, my father's research team was ambushed by shadows while they were investigating. Аднойчы каманда даследавальнікаў Тартара на каманду... Так, пачакайце-ка. На каманду даследавання Тартара калісьці каманду даследавання Тартара аб'яднаную яе татай напала група ценяў. When I Калі я witnessed бачыла the гэту attack, атаку, I у мяне witnessed абудзілася мая персона. That's what happened? Вось што здарылася. Apparently, I was the first ever to reliably Выглядае control так, быццам бы я myself. была першая, хто устойліва магла кантраляваць сваю персону. If that had never happened, then maybe none of you would be going through this right now. Калі б гэтага не здарылася, магчыма, ніхто з вас не праходзіў бы праз гэта зараз. Я не разумею. Senpai. Someone would have gotten involved eventually. It's not like we could just ignore what the shadows do to people. Я нешта не зразумеў. Зараз яшчэ раз вяртаюся да яе фразы. То бок яе пазіцыя ў тым, што яна першая, хто магла кантраляваць сваю персону, і калі б гэтага не здарылася, магчыма, ніхто з нас увогуле не ведаў пра кантроль персон. Наадварот жа пазітыўная рэч, што мы можам кантраляваць сваю персону і ведаем пра то, ёсць хтосьці, хто можа сказаць, што мы робім і як гэта адбываецца. Вось, якіх і гавораць, што
У канцы ўсё роўна хтосьці бы у гэтым бы удзельнічаў. Мы не можам просто ўзяць і ігнараваць, што цені робяць з людзьмі. Як яны прыйшлі да стрэлу ў галаву, я так разумею, што гэта былі эксперыменты Кіріджа груп. I suppose that's true. Яшчэ адзін доказ, чаму хутчэй за ўсё гульня не скончваецца, гэта наша самая асноўная сувязь з камандай, яна толькі на 6-м узроўні. Я ўпэўнены, што яна павінна канцу гульні вырасці да Tomorrow is 10-кі. our last operation, so make sure to rest up. Але яны ўпэўнены, што заўтра апошняя аперацыя. Усё яшчэ прыехала. Я лічыў, што не паспее. Ну, давайте тогда пронем. Нас подманули за огроменные гроши, нам продали херню. Подобным. Ну ничего. Что у нас еще есть? Мы можем Кену дать броню. Добрую. Карамару, на жаль, у нас для яго нічога няма. А ось так зробимо. А Джунпею дадим вось гэта. О, у Юкара яшчэ можа. А не, добры у яе. Зараз замест таго, каб бавіць час, хутенька сходзім у мол і набудзем сабе яшчэ можа зброю. Давайте зробім выгляд, што мы страем падлетку, ці тады ўвогуле дзіцю ў галаву. Я не ведаю, як яны да гэтага прыйшлі. Гэта вялікае пытанне. Але зноў жа, яны зразумелі, што моцныя пачуцці вызываюць персон. І тады яны пачалі эксперыментаваць, напрыклад, наплучаць тым, што чалавека заб'юць, альбо нешта такое. І так яны прыйшлі да гэтага. Броня для Карамару. Бо яго ўжо даволі састарэлая броня. What you want? Great. It's all yours. Running a little sale today. See if anything catches your eye. That what you want? Great. It's all yours. То ж самае з Айгіс. У яе нешта там ужо. Не, у яе яшчэ нормально. What are you looking for? О, броня Айгіс так само хрень. Ёсць яшчэ магчымасць. Можа зараз набудзем ось з таго нашага заходу зараз у Тартар. Можа рэдкі рэч набыць. Адзіны мінус трэба глядзець літаральна, што ідзе. Гэта дакладна будзе карысна. Ось гэта можна ўзяць адразу. Вось, мне падабаецца набор, які мы ўзялі. Это ў асноўным зброя для тых персонажаў, якіх, ну так, альбо дакладна будзе, вось, напрыклад, сабе ўзялі, што дакладна будзе карысна. О, ідэальна, у нас з'явіўся прадмет для галоўнага героя, які будзе пакраху вяртаць нам ману. Так, добра. Для Айгіс, мне падаецца, я зараз так, для Айгіс знайшоў.
Карамару так само моцныя. І мені падаецца Окі... Не, Окіхіка. Не, ўсё у астатніх добра. О, для Джунпея трэба набыць. У яго дрэнны вельмі меч. Welcome. Come on in. Which one? So, Дзе яго? Ось он. here, it's all yours. Everything good? Come again. Без консольдерей амаль. На кожному хаду будзе дадавацца крышачку маны. Невялічка, хутчэй за ўсё там усяго 3-5, але на працягу марафона нашага скрозь тартара гэта будзе шмат. Ніхто не жадае паба... А давайте, у нас же былі яшчэ праграмы, які мы ўсё ніяк не глядзім. Это ўсё фігня. So dance. If you wanna go ahead, free to do whatever. I'm chilling on my bed. I'm out in my biz, so mind your own biz. Whatever like is. We go Шмат чаго мы насамрэч. Это хутчэй за ўсё акадэмікі было, так? never expires. But we gon' chill today. Let me rock the world tomorrow. Добра, там насамрэч карысныя навыкі з'явіліся. Трэба было раней гэтым займацца. Але ў асноўным для тартару. Чого такога. Ось, апошні дзень. Дзень поўні. Рыхтуемся да цёмнай гадзіны ўвесь дзень. I found it. Я знайшла It's on the south end of the яго. Moonlight Bridge. Яна ў паўднёвай частцы моста Moonlight Bridge. The 12th and final 12-я shadow. апошняя тень. Апошні тень. So this is it. And as we Як мы expected, чакалі, I'm detecting more я адчуваю personalities яшчэ больш nearby. карыстачоў персон навокал. It's Гэта Strega. стрэга. They know this is their last chance. Яны ведаюць, што гэта We іх expected as апошняя much. магчымасць. Don't be careless. Таксама гэтага чакалі, так што не будьце як гэта careless. Будьце асцярожнымі. So, it's them. Saves us the trouble. of Ну looking так for нават лягчэй будзе іх шукаць. Яны нам дапамагаюць, нам не патрэбна будзе іх шукаць. You've all fought admirably thus far. Мы добра змагаліся ўвесь гэты час. This will be our last Гэта будзе апошняя operation. аперацыя. Let's all come back. Давайте safely. вяртаемся ў бяспецы назад. Got it. Roger that. Of course. Адзінае, што я не зрабіў, гэта не захаваўся. Лепей добра абраць сваю каманду. Захаваемся. Нават на асабістае захаванне. Я вяртаюсь да вас літаральна праз хвілінку. Будзем глядзець, што будзе адбывацца. Я вяртаўся. Так, наша каманда. Зараз падбярэм. Зноў здымаем усіх.
Думаем, хто нам можа спатрэбіцца. Карамару мае адразу магчымасці, давайте можа пагляджу яго. Справа не ў тэургіі. У яго ёсць цемра, агонь, фізічныя атакі. Ён можа быць вельмі карысным, але пакуль пратрымаем. Трэба глядзець яшчэ на ўзроўні. А чаму такія ўзроўні нізкаватыя? Чаму у Кена толькі 40 ўзроўні? Я ж браў ім паляпшэнне па тыпу на 13 ўзроўняў. Я ўзгадаў, трэба было як мінімум одну бойку з імі правесці, каб яны атрымалі адразу сабе шмат узроўняў. Тады мы будзем выбіраць з тых, хто больш высокіх узроўняў. Мы берем Агіс, яна можа лячыць, і таксама моцныя фізічныя атакі. Юкары як лекар. І альбо Акіхіка, альбо Міцуру як яшчэ дадатковы элемент, яшчэ магчыма дапамога нейкая. Пытанне, хто з іх. Мне падаецца, Акіхіка лепей, бо ён больш падыходзіць для кароткіх боек. Так і пакінем. Это будзе нашай камандай. Это амаль пачатковая каманда нават. Акрамя Айгіс, якая дадалася пазней. Ну, добра. Мы готовы. Вітаю, Метаігорый. Мы зараз будзем змагацца з апошнім з ценяў. 12 тень, які павінен быць апошнім. Але ўсё гаворыць аб тым, што гэта будзе не апошнім. Ну, па тыпу, можа, гэта будзе апошні босс і апошні цень, але не канец гульні, і далей не зразумела, што ўвогуле якія падзеі. Так, я нешта, можа, ў дыялогі пропусціў. Апошняя бойка, але спачатку нам трэба перамагчы двух моцных ворагаў. Гэта будуць хутчэй за ўсё стрэга. Яны будуць перашкаджаць нам у гэтым. Які цень там прыгожа лётае. Я спадзяюся, вы разумееце, што сёння з'яўляецца at stake. Што? Stakes. Тое, што сёння адбудзецца па тыпу, што стаіць на кану. Вось, стаіць на кану. Дзякуй 500 на Void Bastards. Вы гаворыце, што вы палюеце на ценяў для таго, каб спыніць нейкую катастрофу, якую яны прынясуць. Але бясконцая колькасць жыццяў страчваецца кожны дзень, нават без ценяў. Ці ведаеце, які стейк адбудзецца заўтра. На персоніусе я трошки ўжо тоже таксама. Я скажу, маё меркаванне, гэта вельмі добрая гульня, але я ўсё яшчэ даю перавагу 5. Калі зараз не будзе нейкага павароту ў сюжэце, то скажу, што калі сюжэт будзе пад канец яшчэ вельмі моцным, то я скажу, што гэта частка проста горш за 5 толькі ў геймплеі. Вось, гэта неблагая першая персона, ну, па тыпу, з якой пачынаць. Але гэта маё меркаванне асабістае. Са мной, магчыма, шмат хто не пагадзіцца. Void Bastards? Я исправлю. Нічога дрэннага. Так, я нешта, страчваю. Так, я зразумеў. Сама па сабе магчымасць скарыстацца персона не з'яўляецца дрэнным. Вы не можете просто так ад яе пазбавіцца. Чаму б вам просто не прыняць гэта? Насамрэч, вы не вельмі жадаеце поўнасцю знішчыць цёмную гадзіну. Вы просто падманваеце саміх сябе у пошуках, як гэта, self-satisfaction, супакойванне сябе, скажем так. Я не лічу, што вы сапраўды ў гэта верыце.
Foolish children Ви indeed. насамрэч вельмі глупыя дзеці. Дурныя дзеці. Знішчэнне цёмнай гадзіны Same as erasing yourselves. знішчэнне цёмнай гадзіны гэта тое ж самае, як знішчэнне саміх сябе. How can you not even conceive such a І thought? чаму вам нават гэта не прыходзіць у Your гэтую ignorance галаву? is truly beyond comprehension. Ваше непаразуменне проста не мае ніякіх параўнанняў. As I believed, our goals are irreconcilable. Я лічыў, што нашы мэты не адрозніваюцца. It's time, Jin. Не, irreconcilable, а па тыпу іх нельга нашыя праблемы па тыпу немагчыма вырашыць. What a bunch of fools. I can't stand to look at you. Ну і што ты збіраешся зрабіць? Fate shall decide which of us will remain. Лёс вырашыць, хто з нас застанецца. Come then. Мы ўпершыню з ім змагаемся. These two are serious. But I know you can do this. Хм, I'm still setting up. цікава, хто з іх. Хутчэй за ўсё, вось гэта будзе ўсё ж такі нейкім бафером. У яго граната ў руцэ? What to do? Давайте шукаем слабасці, як звычайна. Не трапілі. Summoning. Persona. Adjusting aim. I have to do this. I won't lose. I'll take care of this. Let's go! Нарешті доведаемся секрет валізки. Just don't know when to quit. Просто не ведаеце, калі грам патрэбна спыніцца. Чаму яны наогул прычапіліся да гэтых джинаў персон? Яны ж нічога не робяць за межамі цёмнай гадзіны, ніяк не плываюць на жыццё, прынамсі я такога не заўважыў. Там быў момант, калі нехта скарыстаўся персонай за межамі цёмнай гадзіны. Але глядзіце, якая штука. Падчас цёмнай гадзіны ты можаш прыйсці і абкрасці банк. Ніхто не зразумее, што ты абкраў банк. Ты забіраеш усе грошы з яго і сыходзіш. Ты можаш падпісвацца пад любыя рэчы. Ты робіш іх тады, калі людзі не могуць, ніхто іншы, акрамя карыстачоў персон, можа табе перашкодзіць. Гэта насамрэч даволі высокая магутнасць. Не таму, што ты вельмі моцны. Што гэта ўвогуле ў яго? Так, ён бафер. Now then, it is time for your judgment. Out of my way. Ні халеры сабе заход. I'll go with. Так, трэба змяняць эту самую персону, а ту, якая блакуе. Ага, цябра іх толькі лечыць. Не дапамагаем. This is my duty. Now's the time. Help me. Who's gonna win this? This work. Трэба лячыцца. Orders О, are clear. статус наклалі. Ласка, не забей. А? Забіў, але не... добра, што не мяне. Так, давай цябе. Падымаем. Rebooting. Someone's confused. What is optimal? Persona. Вартаем здароўе і толькі потым працягнем атаку. Thanks. Бо ёсць высокая верагоднасць, што галоўнага забіць, а тады ўжо дакладна мы нічога не зробім. Don't mind if I do. Here. Persona. Оп, персоналу пакладем. Senpai, no! I'm good to go now. Activating. Ці мае сэнс? Так, будзем працягваць атакаваць. Palladium.
Оп. Треба було просканувати, єдине, що я не подумав. Ці можу я зараз? Могу. Нема слабостей. Should I scan on this enemy? Добре. Святло і темра на його в углі не працюють, нема сенсу. This one. Тут галоўная цемра не карыстацца агнём. Гледзячы на гульню адчуваецца быццам падчас цёмнай гадзіны ты толькі і робіш, што змагаешся з выпадковымі пачварамі. Мо калі б нам далі магчымасць сапраўды абрабаваць банк, было б цікавей. Мае сэнс, але мы, ну, скажем так, як і шмат JRPG, ты не ўплываеш на рашэнні персонажаў, то бок гэта не амаль ніколі не дачыненыя сусветы. Ты можаш зрабіць нейкія рэчы ў іншым парадку, але літаральна ты абмежаваны проста ідэяй гульні. I'm not going down. Huge. I think I can use it now. Бо па-за межамі Тартара, па ідэі, павінен існаваць увесь астатні сусвет, і ён усё яшчэ існуе падчас цёмнай гадзіны, але мы там былі па сюжэту і не ўсяго некалькі разоў. Let's do it! Caesar! All right, that's enough of a warm-up. It's time for. Може, ти адчыніш свой кейс ужо? Паглядзім. There you go. Ау. Go for it. This will be your end. О, блін, яны літаральна кажаюцца тым же самым, што і мы, яны перадаюць атакі адзін аднаму. They can coordinate their attacks too? Ну, а з чого ти чекала? Try not to let them target your weaknesses. Я не помню, як я можу спиніць їх ад карыстання маімі слабасцямі. Everyone. I figured that would go away. Stay sharp, everyone! I owe you one. Адзінае, што мне будзе складана, гэта калі яны будуць працягнуць проста карыстацца, ну, потым змогуць лячыцца яшчэ да ўсяго. О, няблага так я накідаў. Добра. Do this. I won't lose. This work. I've never had to fight this hard before. You guys sure are trouble. Here. Зноў жа ён ведае пра слабасць, ён зноў жа і карыстаецца. We shall show them. Death to all fools. Ау. It appears you have more than just luck on your side. So be it. Out of my way. Ау. Ось гэта прыкладна так і выглядае для ворагаў. Знізіў атаку. Ці магу я нешта зрабіць? Проста падняць яе магу. Я так зрабіць, бо яна можа палячыць нас. I'll get him this time. Але ці ёсць магчымасці таксама падняць нейкія статусы, атакі. Давайте абарону ўсе каманды падымем. What next? Come on, Persona! I appreciate it. I'm not out yet! You're back in the fight. Now it's Hmm. our turn. I've got this! Зноў жа слабасці. Damage inflicted. Ау. Your end. Death to all. Не трапіў. І то і добро. Persona! Угу. Ці варта зараз тургії давайте. Наши стендаперы. 2 джека. Ідеально, агульна атака пройшла. Зараз пойдзе хлопець з кейсом, ён усё яшчэ яго не адчыніў. I'll show you my power. Persona. I'll comprehend.
You are going to pay for that. Ми його розловили? We're just getting One started. target suppressed. Пошли ты ургиями, хуже за всего. Мгм. Поехали. You're going down. Now you die. Fighting others with the same power, and what difficult opponents they are. Look at how you squander your potential. It's beyond comprehension. Death to all fools. Нас ратує тільки те, що ми збирали гомункули, які рятують від імгненного забойства нас. It doesn't look like you have the right skills. Чим би тебе так магчимо було? Поднимаем атаку всех. Поехали, Тургия. Ready to engage. Orchia activated. Now's the time. Eo! Thank you very much. So this is the true ability of such a favored Persona user. Death to all fools. Пу-пу-пу-пу-пум. Чи варто змінити тактику, або все в порядку і можна просто протягнути? О, в порядку. Перемогли. Але не настільки моцно, як я думав. З іншого боку, коли ми опошній раз з ним зустрікалися, ми були десь 30-му уровнем, а не 56-му. This I can fight even better. Так, повністю вертаю здоров'я одному. Looks like I'm getting even stronger. Мгм. Так. Можна позбавитися від цього навику. Мені здається, що тут Ісус забувся, що він може стріляти у людей з револьвера. Це саме дивне. This will improve my А ти capabilities. почему бы не користатися, коли у тебе є зброя? Так, атака усіх команди. Блін, я навіть не ведаю, чого позбавитися. Ось так роблю. Слабые атаки усім. Во, можно позбавиться от этого и взять больше мощную версию. We still lost. So, us experiments can't even stand up to a naturally awakened persona. Угу. И он подтверждает, что они просто эксперименты. Так, мы эксперименты, навіть не можем близко стоять до тих, хто обудив своїх персон так, звичайним чином. Ну, то бок, як ми. Experiments? Експерименти? Киріджа, ти не ведала про їх, так? It's not so simple. Для нас это все не Our так powers просто. weren't awakened naturally. Нас не про... Наши силы, наша эмоция просто так не обудилася. Ми навіть не можемо використовувати їх без по типу обмежовуючи наше тіло. Don't you remember what your dead pal was carrying? Это неужели ты не памятаешь, что твой мертвый сябр носил с собой? Кто я носил с собой? So you were giving Сопрессанты. Угу. Зелен нам подмигивает так, и он ожидает, как мы его заармансили. You guys don't have the slightest clue what'll happen if the dark hour disappears. Вы, хлопцы, навіть не ведаете, что отбудется, коли зникнет темная година. Чи не так? It won't matter for normal Это буде без розниці для звичайних people. They don't людей. remember anything anyway. Яны у любым випадку все равно не пам'ятали нічого. But without the Але без dark темної hour, години навіть even persona users навіть like us will. навіть такі користувачі персони, як ми, будуть. Jin, Джин, хопіть. that's enough. Now then,
А зараз Ordinarily, we would мы withdraw, бы здаліся на гэтым моманце. but that is Але not сёння an гэта не option опцыя tonight. нават. This body, ephemeral though it may be, Гэта цела, якое бы эфемерным яно не падавалася, яно не мае ніякага сэнсу без гэтай безмоцы. therefore, I've only one choice. Таким чынам, у меня есть только один выбор. Я повинен подтвердить мое основание тут и зараз. What are you doing? Ты що робиш? Don't be so reckless. Jin? Sorry, but Я не забыл все, что ты сказал мне. You win. Go on and defeat Вы the перемогли. Идите и перемагайте свою тень. Maybe then you'll see what you've been fighting for this whole time. Магчыма, тады вы зразумееце, навошта вы змагаліся ўвесь гэты час. wait a second. Пачакайце-ка Tell секунду. me you're gonna jump. Не говори мне то, что ты збіраешься скокнуть. I'd rather die than surrender Я to лепей you. помру, чым здамся вам. Take a good look. This Добра, is how we уважліва live. паглядзі. Гэта тое, як мы жывем. They jumped. What the hell? Якога хера? Don't let it get to you. They chose how they wanted to go out. Блін, а кіхіка такі спакойны. Типу, не бяры ў галаву. Яны самі абралі, як яны хацелі пакончыць сваё жыццё. We're not done here yet. Мы тут яшчэ не скончылі. Our real target is waiting. Наша сапраўдная Let's цэль just ўсё яшчэ focus on that чакае. for now. Давайте сканцэнтруемся на ёй. Leader, У нас добры сетап зараз. Маны толькі не хапае. Трошки у галоўнага героя. Можа так, давайте з'едзем нешта на ману. Сабе. Ось так, каб дакладна хапіла. Якія пафосныя хлопцы. 100%. Тень. Нават і 3 яшчэ тені пад ім. Што я павінен рабіць? Давайте захаваемся. Я пакіну каманду такой жа. Яна даволі эфектыўная, ўсё ў ёй з камандай ўсё даволі ў парадку. yes. This is the final battle. Мужик на дроне. I'll do everything I can to support Ён you. яшчэ нагадвае Ісуса, толькі, ну, літаральны рэферэнс на Ісуса, я ўпэўнены. Дайте-ка мне момент, я забыўся выключыць свае паведамленні. Поджалі. I think that's the Shadow's main body floating up there. Выглядае так, што галоўная, асноўная частка гэтага ценя, я налётаю ўверса. If it's that high, your attacks won't have the range to reach it. Калі яно будзе дастаткова высока, у вас не атрымаецца да яго, ну, вашы атакі да яго не дастануць. Wait, but I'm Але нешта падобнае, падобнае на яго сігнал знаходзіцца ўнізе ад гэтых статуй. there's a connection with the floating target. I'm Есть нейкі сувязь паміж імі і додаючай часткай цені. Not even my arrows can reach that far. Target is out of range. Hear my prayers. Let me Калі б Ісус летаў на крыжы, я б нават Біблію пачытаў. Так. Мы не можам абраць яго як цэль наш. Ну, давайте тады... Ось. Вам паспрабуем цемру па ўсім. Резісты. What is optimal? Victory shall be ours. О, крыт.
А, у правой этапе была слабость. Давай теперь дадим атаку дрейн. А к чему изменяющиеся слабости? Добра. I'm still setting up. А мы ще не ведаем слабости вось гэтага. Знайшлі ўсе слабости. Добра, вырубаем усе статуи. Чаму перажылі гэта ўсё? In this situation, А чым зараз я змогу атакаваць асноўную частку цені? the main body is down. It looks like it loses the ability to fly when you take out those statues. This is your chance to attack. Give it everything you've got. Добра, у нас есть шмат теургії. Подлечим усіх. Остатніми же увесь остатній час будемо просто атаки проводити. Entering full automation mode. Maximum output. Let's end this. Не глядячи на велику кількість урону, а здоров'я все одно зашмат. Should I scan on this? Я могу просканувати нават. Это добре. Слабостей нема, есть тільки моц. Окей. Давайте так. Palladium. What next? Перед лабораторію вось гэтага мужика вы выраблялі перад тым, як яна выбухнула, у мяне былі пытанні да кіраўніцтва, асабліва дакранаючыся бюджэта. Но гэтым займалася нейкая такая вельмі багатая карпорацыя, ды яшчэ і наверх усяго ў гэтай карпорацыі, скажем так, яны спрабавалі зрабіць машыну часу, выкарыстоўваючы энергію гэтых ценяў. Мець на сваім баку машыну часу, мне падаецца, добрая ідэя, нягледзячы колькі бы гэта вам не I каштавала. already scanned this one. Чым я магу цемру лепей не пакідаць як слабасць. За ўсё нас праз гэта могуць забіць. Бюджет пайшоў на карпаратыву. Павалілі. Чаго ты падымаешься? Ну. Усе, ён прызваў статую і падняўся ўверх зноў. SCP нейкая. Ну, вось па тыпу такога. Знайшлі слабасць у адной статуі, але гэтага недастаткова. You take it from here. I'll take care of this. Let's do it. Caesar! Я адзінае, што не падумаў, а мне цікава, што там у гэтага ценя за такая аркана. Выпалячы. Гэта ачмурылі зусім.
Яны яшчэ лечыцца ўмеюць. I think I can use it now. Павешаныя? Ну, Could I stand on у this? прынцыпе, добра падыходзіць, павешаны падыходзіць візуальна. Hear me. Please help them. Someone hit a weakness. Try switching out. Good to go. А, Should I scan on давайте this? проскануем. Нічого нам. О, тут нават звычайна таке можна. Прабілі, перадаем. Leave it to me. Maybe try shifting. Leave it to me. What next? Some fun. Persona. А што за каманда суіциднікаў, што яны стараюцца кожны раз? Яны выкарыстоўваюць распрацоўку з той же самай лабараторыі. Яны выкарыстоўваюць абуджальнікі, яны іх так называюць. Літаральна іх ідэя ў тым, каб выклікаць моцныя пачуцці, як тое, як, напрыклад, перад тым, як цябе заб'юць. Скрозь гэтыя пачуцці яны вызываюць свае персоны. Персона можа абудзіцца і без абуджальніка, але трэба мець такую нефіговую матывацыю, альбо трошкі быць ляснутым. Яны і так ляснутыя, але вось для гэтага надо трэба быць асабіста ляснутым. I'm burnt out. Так. Айгіс перагрэлася. Scan this one. Давайте просто подлечым усіх. У нас ёсць невялічкі перапынак. Thank you for your support. Па гэтай логіцы праз пэўны час звыкаешся страць сабе ў галаву, каб было абыякава, не? Гэта мае сэнс, але гэта гульня не о логіцы. You're going down. Now you die. У яго з'явіліся новыя магчымасці. Getting an Новая unusual фаза. energy reading from the main body. Damage inflicted. I can read you like a book. Ты можаш спыніцца, калі ласка? 3 разы хадзіў ужо. Ён сфокусіраваўся. It's getting more aggressive. Watch out for stress. Мне трэба зараз ужо пачынаць блакаваць яго атакі, альбо можна яшчэ пачакаць. I've already scanned Слабасці this не one. змяніліся. I'll go with. Э, Never mind. Looks like you can't hit any weaknesses. Чым бы табе такім... Добра было бы зараз падняць абарону ўсёй групы. Логікі ў гэтай гульні ўвогуле не шмат. Так, згодны. Over here. Watch this. Напрыклад, чаму нельга рамансіць, можна рамансіць амаль усіх, акрамя баксёра, правильно? Чым логіка? Адну толькі статую зрабіў за гэты раз. Яна больш, чым да гэтай была. I'm picking up a powerful reading from this statue. This one's not like the others. Let's do what we can to take it down. Чым яна адрозніваецца? Я магу прасканаваць. Analysis Добра. complete. Гэтая статуя літаральна пофіг. У яе рэзіст на ўсё. Што я павінен рабіць тут? Давайте пакрыху яе. Калі пашанцую, то будзе крыт вось як зараз. Been waiting. Don't pull any punches. Better get those teeth. Пераканае сысці, на жаль, у мяне такія магчымасці няма. Добра, як я прабіў, а? Мне вельмі пашанцавала зараз, я літаральна за адзін ход зараз я яго вынесу. Cool down. We're almost there. Ready for action. I'll show you my power. Лячыся. Palladium. My dear G, I think I can use it now.
Подмацевалися. I have to do this. Не змянілася, я уже бентажил, что може все зміняється слабості. Так, что я могу зробить? Step at a time. Ти знову збираєшся? А, і він ще поліпшає себе знову. Знову 200 ходов від його. Ти збираєшся спинятися? Abnormality detected. Да и что ты будешь робить? Нехай заб'ємо його нашими стендаперами. Ось. Повалили. Стендаперы працюють. Все равно, блин, наши атаки это просто кропля. This is my duty. I have to do this. Who's gonna win this? О, як чудовно. Мінус 2, один панель помер, і головний герой тільки стоїть у його цього порядку. Лячення. Ось ти. Подимай. I am back in the fight. I'll show you my power. Persona. Мне одно цікаво. Як яны абудзілі персону унутры кіборга? What next? Вось гэта, блин, просто загадка. У нас в камандзе зараз кіборг, Айгес, роботы, яна там другая па... Калі справа глядзець, то яна па другая. Дык вось у яе таксама ёсць персона. Пытанне, як можна было абудзіць персону унутры кіборга? Што за такі модуль пачуццёў? На класе цэнір? Можа. Можа, ён так і працуе. Просто нам даволі не той, каб шмат адказаў за гульню пакуль што далі. Ужо лепей. Пачатак, блин, адразу павалілі. Тут нават сабака мае джина. Сабака жывая істота, і у якой ёсць пачуцці, але тут кіборг. Гэта настолькі разрывае мне галаву. Thanks. Summoning. Так. This is my duty. Ён ще ніяк не помре. Now's the time. Confirm. Persona. The best bet would be. Все, його підвищені стати знижаються. Але знову він зробить свої 30 ходов і кого-нибудь повалить. Оу, він зараз може нас ваншотнуть. Просто... Ау. I'm hit. Угу. Error found in my behavioral matrix. Капець. Так, треба здимати статус, бо вона нас сама заб'є. What is optimal? Palladium.
Appreciate it. It's my turn now. Pull the trigger. Ew! I'm good to go now. Но только тем мы занимаемся, что просто поднимаемся из персонажей. I guess it's poison. Галоўнае, зараз была атака з атрутай. Атруцілі каго? Толькі кіберга. I'll go with. Трапіла па ўсім. It's time. Ты можешь здымаць статусы, не? Не можешь. Activating. Persona, engage. Now's the time. Ось, здымаем эту атруту. One step at a time. Let's do it. Caesar! Давай уже, ты амаль помер. Так, ён будзе зараз адлюстроўваць магію усю. Never mind. А ці спрацуе тады хірургія? I'll go with. Я магу нешта слабенькае? Вось. Каб не забіць самого сябе. Here, G. Think I can use Што робіць кіберга, які ўразлівы да вірусаў? Так. Але можа ў ёй значна больш чалавека, чым робота? summoning. Palladium. Let's end this. Just one more. Take that. Ёсць ці не ёсць? Ёсць. Уф. Нарэшце. Перамаглі. І як зменіцца цёмная гадзіна? Is it? Oh, The operation is Аперацыя over. скончылася. Or should I say, Альбо я павінна сказаць, місія выпаўнена. Yes. It's finally over. А вы так упэўнены? leader, I believe a celebration is in order. What will be our victory cheer? Як мы будзем гэта святкаваць? One, two, three. Hip hip Нешта. hooray! Нешта я не ўпэўнены, што трэба радавацца. Hooray! Зараз будзе сюрпрыз. hip hooray! Нешта не так. Hip hooray! Калі забойства 12-й цені 12-го ценя павінна было знішчыць цёмную гадзіну і тартар, чаму мы ўсё яшчэ ў гэтым знаходзімся? So, Kirijo-senpai, you're gonna help us with the victory party tomorrow, right? You certainly don't waste any time. Well, I do suppose we've earned it. Well, in that case, how about sushi? Sushi, huh? It has been a while. Well, I've got dibs on the halibut and sea urchin. Oh, then I call the fatty tuna. Oh, we're divvying it up already? Can I get the Не salmon абмяркоўваць loaded? сушы, хто які атрымае Hey, wait a minute! You can't на do that! святкаванне. I will Але serve ж the fatty tuna, bluefin, shrimp, squid, scallops, and sea eel. Hey, that's not fair! You don't even eat! How immature. Fighting over sushi. што ж не Tsuru-san, так? please order tamago for me. They say you can tell a chef's skill by how he prepares eggs. Ды ўсё добра пра сушы. Skill? Jeez, how old are you again? Okay, okay. I'll have the very best delivered tomorrow. You mean it? Oh man, I'm so glad I'm still alive.
Junpei, you can have the leftover dried gourd roll. What? But it was my idea in the first place. Давайте хутчэй да праблемы. Усе расслабіліся, а? Вы разумееце, што адбываецца? It's time to say goodbye to the dark hour. Even though it seemed like a curse, for some reason I feel sad to see it go. Ну? Yeah. We really did it, didn't we? Але ж нічога не змянілася. Адкуль вы так Saved упэўнены? the world, even if no one knows it. Я настолькі ўпэўнены, што выратавалі сусвет, усё ў парадку, але ім літаральна... А? Няўжо цёмная гадзіна літаральна скончылася? Проста літаральна можна паглядзець наступны дзень і зразумець, што нешта не так. Good morning. Парос, што? Парос не ў цёмную гадзіну? This is the first time we've talked during the Это day. ўпершыню мы размаўляем пасярэдзіне дня. Isn't this weather lovely? Ці не цудоўнае This надвор'е? really is the start of a new day Гэта насамрэч пачатак новага дня. for both of us. Для нас абодвух. Якога хера? All the fragments of my memory are Усе фрагменты finally маёй all памяці together. сабраліся разам. I understand Я my разумею, purpose чым мая now. мэта. The time has Прыйшоў come. час. I know this is going to hurt, but there's something I have to tell Я you. ведаю, што гэта будзе балюча, але я павінен табе нешта сказаць. This is goodbye. Гэта на гэтым мы развітваемся, ты і я. In my eyes, our friendship was a miracle. У маіх вачах наше сяброўства было цудам. Я жадаю, каб ты пра гэта ведаў. But even miracles Але нават don't цуда last forever. не цягнецца бясконца. If only they did. А чаму мы такія спакойныя? Якога хера? Ён прыходзіў толькі па цёмную гадзіну. Maybe you're right. Even if eternity does exist, how would we ever know? It'd be no different than if it didn't exist. I'll always treasure the time we had together. Today may be the end. Сёння, The магчыма, bond і between канец. us can never be severed. Але сувязь паміж намі не можа быць тыпу разрэзана. Remember that. Запомні гэта. Это максимальны ўзровень яго аркана, так. The bond thou hast nurtured hath finally matured. Але хто ты такі? Мы ўсё яшчэ не разумеем, хто ён такі. The innermost power of the Death Arcana hath been set free. Я ведаю, што гэта не канец гульні. Ну, я амаль у 100% упэўнены. Still upon thee. Гэта ёсць некалькі сігналаў. The ultimate form of the death within thyself. І занадта шмат пытанняў няма. Ты ўвогуле хто такі быў? Гэта галоўнае пытанне. У нас вельмі добрыя адносіны з істотай, якую мы не ведаем. У яе аркана смерць. Зараз я магу прызваць It was Танатоса. fun while it lasted. So long. Окей. Ай-яй-яй, што не так? Чаму мы... Окей, нешта адбылося, але мы яшчэ не ўпэўнены, што такое. Ну і яны проста рыхтуюцца да сушы ўвечары. Нічога такога. Дзень працягваецца. Літаральна пабачыць найбліжэйшую цёмную гадзіну. Захоўваемся. Вяртаемся. Святкаваць будем. Damn, this is some primo sushi. The slices are huge. Man, I'm starving. Can we eat? Калі ў цэнтры размоўваўся і проста Where are Aige-san and Ikutsuki-san? дзе Айгіс і Куцукі.
He took her to the lab for a tune-up or something. І Куцукі гэта прадседатель. Ён узяў Айгіс у лабараторыі, нешта там, ну, по типу He said he'll пафіксіць. join us later. Ён сказаў, што прыяднаецца да нас пазней. The chairman just can't stay away from the lab, can he? That must be my father. Прыехаў тата Кіріджа нават. Ён глава зараз Кіріджа Груп, усёй карпорацыі. Мы чакалі цябе. So it's finally over then. Нарэшце гэта ўсё скончылася, так? That's right. Who's he? Так, Кен пра яго не ведае. Хто ён такі? Can't you tell? That's Kirijo-senpai's dad. She looks exactly like him. Гэта пірат. Так. Яр. Think so? Congratulations, everyone. You've done well. No words can express my gratitude. Слухай, ти не все розповідаєш, я The mission you впевнений. deserve, your achievement was truly monumental. Так, ну шмат зробили. Дякую велике. To you, I owe a special thanks for lending us your power until the very end. А боже, на угольні є дорослі, де не були весь этот час. Председатель був з нами. Oh, it was no big deal. Thanks to you, the 12 shadows behind all this chaos. Дякуючи вам, 12 тенів, які стояли за усім гэтым хаосом, нарешті були знішчені. You've carried this burden long enough. Ви несли гэты цяжар дастаткова доўга. Joys of youth. І у вас нарешті з'явився шанец, каб адчуць радасці маладосці. As of midnight tonight, Пачынаючы з поўначы сёння, squad will be disbanded. ваш атрад будзе распушчаны. Disbanded. Oh, right. Нам заплацяць? Не. No longer must you risk your lives in battle. Tomorrow, you can triumphantly return to a normal school Ви life. можете вертатися завтра, ви можете вертатися до звичайного життя. Is something the matter? Чи все у порядку? Nah, it's nothing. All right, everyone. It's time to celebrate. Your feast awaits. And don't worry about holding back. Eat as much as you'd like. Sweet! Freaking finally! Listen up. Председатель ще ще не з'явився. Now that we're good and stuff, І я їсть let's так take a само. picture together. Фотоздимок пропоную взяти. Actually, I did try to take one last night. Except I forgot it doesn't work during the dark. Я нават збирався його зробити ще падчас темної години, але забувся, що ніяка електроніка не працює падчас і не трималася. You mean you brought a camera with you to the battle? Тобто ти приніс з собою фотоапарат у бойку, так? Well, yeah. I mean, it was our last battle and all. Excuse me, mister. You mind taking our picture? Ugh, you feel like such a tourist. But you know, I do kind of want a picture too. Oh, wait. Ikutsuki-san and Aigus aren't here. I guess we'll have to take another one later. Ось чому Міцуру одного косяка сім'ї, наверное, пірати. Alright, everyone. Цікаво, як їх дід вигадав. Come on, squeeze in tight. Everyone, get real close to me. You want me close too? No, not you. Jeez, don't make the poor camera guy wait all day. Hey, we're good to go. You can take the picture whenever. How's this for a pose? Hey, get your hand out of my face! Is it just me, or did this not get my good side? We'll just take another one when Aigus and Ikutsuki-san get back, alright? Пропоную взяти яшчэ фото, калі яны вяртаюцца, і председатель, і Айкіс. I could really get used to this worry-free lifestyle. How about you, Koro-chan? Are you excited? Чаму for all мяне this такое news? вось адчуванне нейкага пиздеца зараз, вось просто не спыняючыся. Вось глядзі, гэта яшчэ адна прычына, чаму я лічу, што далёка не канец. Мы зараз атрымалі 7 ўзровень адносінаў з нашай камандай.
Калі будзе магчымасць, зараз захаваемся. Мне ўжо трэба ісці. Nobody's eating. Don't tell me you're full already. Are you kidding? I'm stuffed. Yeah, me too. I could need another bite. Все такія спакойныя. How about you, senpai? I'm good for now. Nah, suit yourself. Дзеці тры. Oromaru, you hungry? Каб я разлічваў на субцітры. О, на субцітры, на цітры. Don't give the dog raw fish, you'll make him sick. I guess an Akutsuki-san sure are running late. А если якуцкі нешта затрымліваюцца? Чаму Just гэты look at the time. It's almost midnight. амаль поўнач? І наступае цёмная гадзіна. Ні халеры мы не пазбавіліся ад яе. The hell? Яго ахоўнікі пратваліся ў труны, а сам ён не. Those guys in the suits transmogrified. Ён сам карыстач персона. Still happening? Цёмная гадзіна ўсё яшчэ адбываецца. Senpai, what's going on? I'm not sure. А яна не ведае? Міцуру рэальна не ведаю нічога? Guess I was right to have my doubts. То бок я быў... Я меў рацыю, калі сумняваўся. Yeah, something didn't feel Так, нешта адчувалася быццам бы не так. Say what? Hey, did you hear that? Ты чуеш гэта? It sounds like a bell. Гучыць як Where's it звон. coming from? Але адкуль ён ідзе? Where's Ikutsuki? Дзе якуцкі? And he hasn't even called. Ён нават не пазваніў. What could he be doing with Aegis that's Што ён making him збіраецца so рабіць? late? Што ён так доўга робіць за Aegis? Мяне бянтэжыць, што у гэтага самого таты Кіріджа таксама па тыпу на яго не ўплывае цёмная гадзіна, ён можа існаваць у ёй. Everyone, prepare to move out. Усе, падрыхтуйцеся выходзіць. We're heading for Мы ідзем у Tartarus. Тартар. Did Каб they зрабіць what? што? I don't know. Я не ведаю. But that's where the sound is Але coming from. ўпэўнена, што гук ідзе адтуль. We have to find out what's going on. Нам трэба даведацца, што адбываецца. Ikutsuki-san. А от ось і председатель. Yes? What are you Айгіс, doing а here? ти що тут робиш? She's simply here to fulfill her Яна тут role тільки для того, каб as a weapon, that is. виконати свою роль. Як зброя. What? Kutsuki-san, what are you trying to pull? Якутський, що ти збираєшся робити? You said the Dark Hour and Ти Tartarus сказав, would що темна disappear година if і we Тартар defeated зникнуть, 12 як тільки ми shadows. переможемо 12 тенів. That's why we've been fighting this whole time. Це для гэтага ми So змагалися why? увесь гэты час. Так що чому? What are you trying to accomplish? Destroying the shadows, Знішчэнне getting rid of ценяў, the Dark Hour. Пазбаўленне ад цёмнай гадзіны. It was all a lie. Гэта была хлусня, так? You've known since the beginning. Ти ведаў з самага пачатку. Excellent deduction, Kirijo-kun. Як разумна, Кіріджа. Unfortunately, На жаль, зараз уже занадто поздно. No. You tricked us? Ти підманув нас? it's all Як нечакано, ну ось. Я так само так думаю. Усё йде так, як я і планував. It's no accident that the Dark Hour and Tartarus continue to exist. Нічого дивного, що темна година і Тартара потягують існувати. I never intended for you to rid the world of them. Quite the Я ніколи не opposite. збирався, каб ви позбавили сусвет ад іх. Наадварот. What do you mean? The 12 shadows were parts of a whole. 12 тенів були They were частками destined to одного. be reunited. Яны, їх льосом було об'єднатися. And thanks to your diligence, that І дзякуючи destiny has вам, been fulfilled. гэты лёс і быў і адбыўся. The destiny has been fulfilled. То бок, мы калі іх забівалі, яны аб'ядноўваліся дзесьці. Death, the Almighty, shall soon arise and bring forth Смерть. the fall. Наймагутныя. То бок, аркана смерць з'явіцца. Тое, што мы зараз зрабілі, яно... Окей. Death? Я не памятаю нумар смерці. Якой нумар у аркана смерць? The end
shall come and free this world from despair. Канец прыйдзе і пазбавіць гэты сусвет ад пакут. It will be the death of everything. Гэта будзе смерць усяго, але таксама і пачатак. Адкуль ён усе гэта ведае, я не маю аніякага ўяўлення. Што ён гаворыць? Ён ляснуўся? You see, I too was a Бачыце, scientist. я таксама быў даследавальнікам на гэтым праекце 10 гадоў таму. The experiment did go awry. But that wasn't the reason the Dark Hour and Tartarus came to be. Эксперымент пайшоў не так, але гэта не было прычынай, чаму з'явілася цёмная гадзіна і Тартар. They manifested as a result of harvesting the Shadow's power. Яны з'явіліся як результат збора моцы ценяў, так як і планавалася ў самім эксперыменце. That's why your grandfather gathered so many shadows. Это для гэтага твой дзед сабраў так шмат ценяў, каб пачаць гэты канец. That can't be. Humanity has overrun this world, turning it into a barren void. Чалавецтва захапіла гэты сусвет, пераўтвараючы яго ў пустэчу у працэсе. Адзіны спосаб выратаваць яго знаходзіцца ў яго знішчэнні. According to the prophecy, the fall will be orchestrated by a prince. Калі следаваць прароцтву, падзенне будзе кіравацца прынцам. And once he has delivered us all, he shall rule the new world as king. І пасля таго, як ён сабраў нас усіх, ён будзе кіраваць усім сусветам як кароль. The attempt years ago failed. Спроба 10 гадоў не атрымалася, але нарэшце прыйшоў час. І я з'яўляюся гэтым прынцам. That prince. This is insane. Ён вар'ят. Serious with this shit? Ты што, сур'ёзна? I do apologize for deceiving you. Выбачаюся, што слухаў вам, але уся ваша цяжкая праца зрабіла для мяне шлях у будучыню. Stay at my side. Будьце на маім баку трошкі яшчэ, і вы таксама атрымаеце выратаванне. Не выратаванне, іншае. Ну, By dying? і як? Памерце? I have a question. У мяне ёсць для цябе пытаннечка. And what's that? І што за яно? In that video from my У тым відэа пра майго тату. he said the shadows had to be defeated. Ён сказаў, што дзень павінны быць пераможаны. Is that a lie too? Это была хлусня, так? That was in Насамрэч, гэта быў яго запіс. Of course I had to. Зразумела, мне патрэбна было яго змяніць для таго, каб ён падыходзіў для маіх ідэй. You doctored it? Such an unsavory way to phrase it. Я надрыгаваў відэо. Your father, Eiichiro Takeba, Твой тата быў was a superb цудоўным гэтым самым навукоўцам. He didn't know me at the Ён time. тады мяне яшчэ не ведаў, I truly але я вельмі паважаў яго. While others focused on the Shadow's abilities, his research led him somewhere far deeper. Можна яго прыстрэліць? Я б жадаў. У той момант, калі астатнія сфокусаваліся на магчымасцях ценяў, яго даследаванне правяло яго значна далей. Але, на жаль, яго не атрымалася зразумець сапраўдны патэнцыял падзення. Ну, падзення гэта вось это канец. What? He left that recording at the expense of his life. Ён пакінуў гэтае паведамленне цаной свайго жыцця. So it Так і seems. выглядае. But it did come in. Але яно было вельмі зручнае. I'm sure he'd be happy knowing Я that. ўпэўнены, ён быў бы шчаслівы ад гэтага. So you were behind it То бок all? ты ўсё кіраваў гэтаму ўсё з самага пачатку. You used my dad. Ты выкарыстоўваў майго тату і мяне таксама. Used is such an ugly Выкарыстоўваў такое непрыгожае слова. be done for the sake Гэта of было the патрэбна зрабіць для ўсяго сусвета. Our job is to right the wrongs of the past, Наша справа была выправіць памылкі мінулага. and we intend to do І мы just збіраемся that. зрабіць якраз вось гэта. Senpai, what are you? Ты што збіраешся? I was hoping Я так спадзяваўся, што вы you'd пабачыце see святло. light, but you are just Але вы ўсё a яшчэ kid дзецюкі. after all. Maybe my Магчыма, мае expectations were too чаканні занадта высокія. high. I guess it's time you fulfilled your role. Capture them
and prepare them for Угу. sacrifice. У іх його як культ, літаральна. Ён камандуе Айгі скапіць нас і падрыхтаваць да рытуала. Ну, да рытуалу ў сэнсе да ахвяравання нас. Understood. Energy output at maximum. I guess. What's wrong? I guess, please. Engaging. Я так розумію, Айгіс ми не перемогли. Калі вона була на повну емоції. What's going on here? Мне треба спяшацца, на жаль. Нас вырубілі. Магчымасць... Ёсць магчымасць захавацца ў мяне? Не, нема. What the hell? Просто зараз ужо сегмент, які 40 хвілін ідзе, і я не магу захавацца ўвесь гэты час. Мне прыйдзецца апошні цень таксама перамагаць, калі я спынюся зараз. Damn it! I can't get these off! Father! Ikutski, what is the meaning of this? It's exactly what it looks like. А гэта дакладна тое, што як яно і выглядае. Our sacrifices, harbingers of the fall. Яны нашы ахвяры. Усе кавалкі ў месцы, і гэта пророцтва будзе выканана. What? Bastard! You're full of shit! My, how lively. Ён самы пафосны пафос. Не, я веду, што ты здоб'юсь сам, таму я не дазваляю захоўвацца. Ха. Affirmative. Яна застрэліць зараз тату? You traitor! Are you insane? Far from it. You know, your father was an unfortunate man. Што не так з... After all this time, even his own son can't. То бок іх дзед, ну, тата вось Кіріджа, дзед Кіріджа сямейства, ён накіроўваўся на тое ж самае, але загінуў у працэсе. My father was wrong. Death as deliverance is an ideology no one should ever Смерць як embrace. выратаванне, гэта ідэалогія, якую ніхто не павінен выкарыстоўваць. You fool. Дурань. You've become nothing but a burden. This Толькі man перашкаджаеш, will be our Айгіс? first sacrifice. Гэты чалавек будзе нашай першай ахвярай. Deliver unto him. No. Please, I guess don't. What are you doing, Aegis? Што ты робіш, Айгіс? I... Fine. О, у яго ёсць пісталет. 10 years. Я 10 гадоў, я страціў 10 доўгіх гадоў. Not like your father. Я не такі, як і твой тата. Won't make any exceptions. Я не зраблю ніякіх выключэнняў. Будь ласка, кот не націсні на клавішу ніякого. Father. Blast it. Aegis, execute the sacrifices now. I'm putting an end to this. Hey, come on, I know you wouldn't do this! Do it, Aegis!
Igus. What? Father! You good for nothing failure of a machine? I'll do it! Koromaru! It's all over, Chairman. You don't get it, do you? Why do you waste your time searching for a reason to live in this broken world? There's no point to it at all. The only possible way to fix this is to start over! Yes, I was chosen. I'm going to be the god of the new world! What a shame. I was so close. Ось до чого каламбури доводять. How did it come to this? Якось уж дійшло до такого. Son. Father. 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 Куда глядел отдел кадров. My father once made a promise. He swore he would atone for putting our generation in danger, even if it cost him his life. But I wanted him to live. I became a persona user so I could protect him. Она обіцяла, що я не ожидала бути користувачем персони на деле того, як врятувати свого тату. Її тата обіцяв, що він буде обороняти, виправити помилки свого тати, навіть коли це буде коштувати йому життя. Ось вам поели суши. Оля, дай мне заховаться. Звичайний потім школьний день такий. Excuse me. Well, actually, Угу. Усе лічать, що її тата загинув від хвороби. Ну, знову ж, темна година, і ніхто гэтага нічого не бачив. Бля, не отпускаю. И она такая, не-не-не-не. Ты спешаешься? Вось тебе година. Угу. Пропоную всем собраться у интернете. Одразу после школы. looks like they cleared out the chairman's room. И они почистили покой председателя. Well, no surprise there. Ничего дивного. Igus isn't here either. А їх так само там нема. Just can't believe all Не могу this. поверить у все это. It's in the papers too. Kirijo Group CEO dies suddenly. У газетах так само пишуть. Просто раптовная смерть лідера Kirijo Group. Усё обвинувачують нейку хваробу. Так, это ніколи не правда. Nope. Kirijo Senpai's not here, huh? Kirijo так само не тут, так? She's an only child, so there's a lot to be І вона єдине дитяття, так що in the family business. шмат чого потрібно зробити, коли, наприклад, поховання і бізнес сім'ї. She'll probably have her hands full for at least a week. Вона буде зайнята, хоча за все на увесь тиждень. That sounds rough. I hope she'll be okay. Звучить жорстко, я сподіваюся, все буде у порядку. What are we supposed to do now? What'll happen to Chidori? Ён узгадаў Чидорі. Ён узгадаў Чидорі праз 1,5 месяца. No word yet. Нічога я не чутно. Я нават, хоча за все заняты нас, што нават не могуць думаць пра гэта.
Хутчэй за ўсё Кіріджа Груп зараз у паніцы. Мы не будзем хаваць бацьку з усёй школай, выглядае, што не, ну гэты раз гэта ўсёй краінай хаваць яго будем. Want to hear what they have to say, but they haven't made a peep. Am I supposed to just wait for them to get their act together? Mitsuru is meeting with the company execs. Might explain the delay. Міцуру сустракаецца з дырэктарамі кампаніі, так што гэта хутчэй за ўсё за гэтага яна затрымліваецца. Yeah, but still, what are we going to do? Але ўсё яшчэ, што мы будзем рабіць? We have no idea Мы how не to ведаем, get як rid of that называецца цёмная tower. гадзіна. We don't even know who to fight Мы нават now. не ведаем, з кім змагацца зараз. He kept saying stuff about the fall. Ён працягваў гаварыць рэчы пра The Fall, падзенне. What would have happened if we were sacrificed? Што б адбылося, калі б нас ахвяравалі? So many unanswered Так шмат questions. неадказаных пытанняў у мяне да галеры іх. Yeah. But standing around here isn't gonna solve anything. Але сядзець проста так тут не вырашае нічога, так? True. Так. There is one thing we know. Але ёсць адзіная рэч, якую мы ведаем. Tartarus is still around and Тартар усё shadows яшчэ are існуе, і slowly цені ўсё яшчэ навокал гэтага месца. We should train so we're ready Нам for трэба whatever we рыхтавацца, might be каб up against. быць гатовымі да неведама чаго, што з чаго мы будзем Right. змагацца. All right, that's it for tonight. Хопіць на Get some сёння. rest, even if you can't Адпачніце, sleep. нават калі вы не можаце спаць. Okay. Roger that. Ну, окей. Oh, right! Yukari-chan! What's this? A disc? Які диски, pardon? There were traces of a video on the chairman's PC. На компьютере председателя засталіся кавалкі відэа. A lot was deleted. Большасць была выдалена, I was able to але restore мне some of it. атрымалася вяртаць частку гэтага. And, well, I think it's Я думаю, што something гэта we need to штосьці, see. што патрэбна пабачыць. Thanks, Fuka. I'll be sure to watch Добра, this Фулка, later. я пагляджу гэта пазней. Just don't forget. So it's just a normal То бок гэта DVD? звычайны DVD? All right, let's see Добра, what's on давайте here. паглядзім, што нам. There we I can only hope that this recording reaches someone with a conscience. Isn't this that video? My employer a loathsome idea. This experiment should never have been conceived. That's why I had to do something to put a stop to it. Також што одно і тое In ж. doing so, I released a number of shadows that are certain to torment future generations. But I didn't have a choice. If I didn't do this, it could have destroyed the entire world. Please, you need to listen very carefully. Whatever you do, it is imperative that you do not hunt the shadows that have dispersed. Ён гаварыў наадварот. I wasn't able to do anything to stop Ён this выпусціў ценяў спецыяльна, каб іх не забівалі. He's been seduced by the devil's temptations. Those monsters will try to reunite and become one again. If they succeed, then we're all doomed. I'll say it once more. Do not go after the Мы літаральна shadows зрабілі that тое, were што released. ён гаварыў. This is the original video. The real one. Before Akutsuki went and tampered with it. Dad was trying to put a stop to the experiment. There's not much hope for me now. I have just one request. Whoever finds this, please give my daughter Yukari this message. I know I promised I'd be home soon, and I'm sorry to break that promise. But I want you to know, as your father, I was never happier in my life than when I was with you. This really is my dad. I love you, Yukari. Please, take care of yourself. То бок, ідэя была ў тым, ён спецыяльна зрабіў нешта, каб падзяліць гэтых ценяў і выпусціць іх на волю, бо асноўнай праблемай было іх аб'яднанне. Я так разумею, што калі я іх забіваў, пакуль яны знаходзіліся дзе невядома дзе, яны такім чынам збіраліся? Это ўсё роўна не мае ніякага сэнсу. Але гэта літаральна павінна быць супрацьлеглае таму, што ён гаварыў. Ён гаварыў, ніколі не палюйце на гэтыя цені, пакіньце іх, як яны ёсць.
А мы літаральна рабілі насупраць усю гульню. I'm doing okay. Чаму гэтая ўстаўка была ў іншым стылі? У сэнсе, яна як і, ну трошкі змененая, але падобная. But I finally got your message. Змена яе персоны. Його змянілася на Ісіс. I'll fight for what I believe in. That's what you would have wanted. Right, Dad? Так, мені потрібно вже було йти 30 хвилин тому. Затягнулося. Давайте поглядим, кто у нас что зараз стримить, и я передам вас далее, я сам побегу. Так. Будем выяснять, что там да як у наступний раз. Так. Гляджу, Катнім Контор, зараз гуляє Mass Effect. Я так розумію, Андромеда, так. Чаграэль у Borderlands другим, а Якутки у Gartic Phone. Давайте поглядим, что у Якутки увогуле відбувається. О, там шмат кого, давайте вас передам Якутки. Давайте туди. Покнем до їх. А по цих днях прикладно так і відбувається. Добре, наждаю вам доброго вечора, мені літерально треба бігти. Дякую велике.